Вітаночки, шановныя, я вельмі радая зноўку вас бачыць і мы вяртаемся ў Skyrim, таму што мінулы раз, калі я стрыміла, адзін спадар заплаціў пёркі і сказаў, што хоча наступны раз бачыць Skyrim. Вось. Дзе мы спыніліся мінулы раз? Мінулы раз я вось прыйшла на Ветрагорскую прыстань, панаслегавала трошкі, калі мы познаёміліся тут з Шаві. Рыба захрасла. Ладно, значыць будзе моя. Вось, і врыск, вітаначкі, радая бачыць на стріме. І мінулы раз мы займаліся тым, што расследавалі забойства жанчын у Ветрагорску, і, наколькі я памятаю, там патрэбна Нернурэм. Так, Нернурэм, вітаначкі. Так, гэты спадар папрасіў мінулы раз, каб наступны стрым таксама быў па Скайріме. Скарыстацца човенам? А што тут можна скарыстацца? І куди накіроўваешся? Самотнік заранее. Ветрагорскі не скандал. Ну так, але ж Віндхельм, ён у арыгінале. І ўсё ж такі вінт, гэта значыць, па-англійску гэта значыць вецер. І я вельмі радая, што яго ўсё ж такі пераклалі, таму што гэта гаваркая назва, сэнс якой ўсё ж такі важна перадаць. Мне падабаецца Ветрагорск, вельмі гнятлівае месца, хтосьці там сказаў. Мне падалося тут куфар. А тут... тут можна прыбавіць. Я лепш вось так. Лушчоўка. Эй, чаму ты не ловішся? Лушчоўка. Што за рыбка такая? Можна выкарыстоўваць для алхіміі? Можа, складнікі. Складнікі. Луш-строля. Не, відаць, гэта ўсё ж таки проста ежа. Так, вось яна. Лушчоўка аднаўляе 2 пункты здароўя. Міленькая рыбка, дарэчы. Я ўсё ж таки падабаю адаптацыю назваў, таму мне вельмі падабаецца, што яго Ветерхейм, Ветрахейм, ну можна і так, ладно, кампраміс. Ветрахейм, гучыць цікава. Так, трэба дыхнуць. Так, дык вось, наконт таго расследавання, якое мы праводзілі у мінулы раз, наколькі я памятаю, там яно заходзіць у тупік. Ферма Хлаалу, прикольно. Яно заходзіць у тупік, і каб яго працягнуць, патрэбна, каб прайшоў некаторы час. Таму я прапаную вось што. Тут непадалёку Зімаўлад, мабыць, завітаем у яго калегію. Вось якраз такі можна будзе прайсці. Я спадзяюся, тут усё ж такі можна будзе прайсці. Краявіды, канешне, будуць сумныя, вельмі снежныя, але ўсё ж такі, па-мойму, мусіць быць цікава. Капліца Баэції. Не, я да Баэції не хачу. Я хачу калегію Зімаўлада, таму што я падчас кожнага свайго праходжання, ферма Вастраліст, падчас кожнага свайго праходжання туды завітваю. Так, калі я прайду так, потым пераплыць і вось так прайсці. Ці можна... Ну, карацей, я зараз пастаўлю маркер. Вось, Зімаўлад, пакінуць па знаку. Вось, ну, каб мець арыенцір. Вон, туды нам патрэбна. Што ж, можна зараз пераплыць і працягнуць шлях. Давайте, напэўна, так і зробім. Таму што там далей будзе даволі доўга ісці. Ага. Давай. Эй,
Мне нават анімацыю дабівання показала, але чамусьці не дабіла. Вогнішка не забыла карташку, не патрэбна. Так, Китти, але Китти сама на нас накинулась, так что вибачайце. Калі б яна нас не заўважыла, я бы не стала на Китти нападаць. Охоронка морских желудов. Файна. Мабыць, тут яшчэ пад вадой нешта знойдзецца, таму што час ад часу бываюць і куфры нават. Яшчэ бывае ікра. Ну, всякае бывае. Не, пакуль пераплыла, нічога не знайшла. Мабыць, лепш замест лука ўзяць патрона. Ладно, хай будзе лук. Што ж, вось такі даволі сумныя краявіды, а вон бачу ледзяную здань. Нават некалькі ледзяных зданий. Гэта ж ледзяныя здані. О, так, это ледзяное здание. Ядерцы. А, гэта знічка. Знічка? Ух ты! Так, тут... Возьму это кто? Зничка мати. Ага, ясно, она на меня накинулась, потому что я... потому что я, видать, ей детей. Полупила. Значит, будет помешать мне запас сил. Ого, ого, сколько их там? Напевно, лепше... А коли вогненная стрела? Вогненная стрела и лечение. Ага, вогненная стрела вельми хутка их забиває. Коли б я гуляла у режимі виконання, мені б уже не було. Там же, когда ты замерзаешь, у тебя уменьшается запас здоровья. Я испугалась, а зараз полюбуюсь, зелье пройманивания. Ой, не лечение. Хотя можно не лечение. То есть магия мне зараз потребуется. Уже нарешті я... Мені зараз не надо, до речі. Чому не виривається закрёв, коли я на уровне? Конечно, меткость и... Фух. Круто. Я гэта зрабіла. Я одолела, якая молодчинка, зараз треба... зараз треба заховатися. Заховатися, не пошкодить. Кубка попелу. Знижкова... Вау! Знижкова кутеля. Яка пригожость. Святливий пил. Ух ты! Это нечто новенькое. Такого у меня ранее не было. Значит, знижкова святливый пил. Шкода магии. И... Зюжьено... Зничкова кутеля. Ось вона. Уразила для мороза. Ага, вот так. Я її покаштувала і зробила собі горш. Мішечок з грошима. Эй, а чому я не можу в этой монетки забрати? Я не то декоративне. Святилище Аркея.
выдатно. Подлікавацца не пашкодзіць. Снежные выходы. Ну ладно, они такі застаюцца. А там уже былі яшчэ некалькі знічак. Ці гэта былі ілюзіі, якія знічкам адзіствалі. Мае стрэлы. Усё ніяк не могла трапіць. Так, напэўна, лепш усё ж таки пакінуць зараз мілу. Хаця з іншага боку, калі я буду карыстацца лукам, мне будзе заадно павышацца не толькі выкліканне, але узровень не толькі выклікання, але яшчэ і стрельбы. Ядерцы знічкі. Ну что, теперь протягиваем шлях. Ну, напевно, ось так пойти буде нормально. Печора мертвонародженого. Чому я не позначила на мапі? Мусить бути, мені хтось або розповів про її, або прочитала. Ух, тут у північному полі багато небезпечных. Так, багато небезпечных істот, сказала я. И одразу на неї напав снежний вовк. Да. Шкура. Ну, хай буде. Коли що, совсем поспею викинути. А вискорундову жилу збирати не буду, бо яна зойме багато місця. Там коза. Добре. Коза — гэта бяспечная істота, правда, што яна тут робіць у такім небяспечным месцы? Гэта, конечно, дае пытаннечка. Там, здаецца, коза. Так, тут козы. Фух. Яны мяне забіваць хутчэй за ўсё не плануюць. А затое там тролль. Забіць тролля ці абысці? Ясна, яны мяне заўважылі. Яны мяне заўважылі, а я магу іх гэтым... Зараз, дзе ён? Ось. Давай. Классно, с 3 стрелов забить тролля. Какое захование? Это ж F5, да? Так, ага, бачу напереди шахту. Калі тут пойти? Это проход до печора і мертвонародженого. Можна, в принципі, до її подійти, каб яна адзначилася на мапі, і потім спуститися і пойти далі. Ну, так і зроблю, хоча, можливо, там мене чекають які-небудь дейтры, як заўсёды у гульнях серії ТС буває, що ти йдеш по своїх справах, і раптом тебе там знаходять дейтры, затягують у свої пригоди, і в выніку ти нічого не робиш з того, що ти збиралася, але ось удзельнічаєш у пригодах, про які навіть не думала. О, файно, тут якраз є стяжина, можна притягнути шлях. Ну що, дейтры мене тут не чекали. Зато я чекають ніякі інші небезпечні істоти. Ага, вовки. Ну ладно. Все ж таки стріляти треба від першої особи. Може, коли стріляти від третьої особи, то ні холєри не можеш потрапити. А туди що за стяжка? Форт Кастел. Напевно, туди. Ну ладно, я печору на мапі отзначила, конечно, я все тут можна вернуться. Ага, ось і шахта, яка була позначена.
Зараз яно мне свісцячая шахта, значыцца, да? Леснік. Ага, мне ж патрэбна леснік аддаць там. Ага, значит, тут камусьці это все належыць. Плавільня, супер. Плавільня гэта мне... А, ясна, яна мне зараз будзе бескарысная. Бо нярэдка бывае, што... Ага, вартавы зімалад. Вось, ужо зімалад пачаўся. Рэгіён зімалада. Дык вось, бывае нярэдка, што знаходзіш кузню, а там побач няма плавільні, а ў цябе да халеры сырой руды, якую трэба апрацаваць, Ух ты! Каджит! Каджит хоча на мяне напасці. Ну, серьезно, на што ты спадзяешся? Отмычка, бездокорный рубильник, файна. Золото, навітка забудется темного хаоса. Эх. Знову кітцю забили. Книги, нотатка. Нотатка темного хаоса. Ха, еще одна. Астрид. Астрид? А, все, ясно. Бачите? До речі, прикольно, что у забойцы нельга забрать вопратку темного хаоса. Ладно. Судячи по колькасці нотаток, які я сабрала, гэта ўжо трэці раз, калі цёмны хаос намагаецца мяне забіць. Ну што ж, весело. Весело ісці, конечно, да калегіі Зімалада. Да рэчы, наконт калегіі. Як у мяне там, на якім я этапе? Марнятак. Першие занятки. Дозволівай. Значит, я уже там была. Знайсці Мирабель-Эрвинг, каб яна правяла экскурсию. Выдатно, значит, давайте зараз вернемся. Раз... Ах ты ж холера. Ну, значит, вернемся и будем поглядеть, скажем так. Ну так, мы сапраўды будем поглядзім на калегію Зімалада, бо нам уже мусіць правесці экскурсію. Я вельмі люблю гэтае месца. Я ўсё ж таки в гэтым праходжанні думала, што засяроджуся на іншых квестах. Спачатку я хацела прайсці галоўны квест, а ў выніку адцягнула увагу на на плашоў буры. Потым выявілася, што мне не хапае сіл, каб выконваць іх заданні. Я пайшла развівацца ў іншых квестах. Так, можна, да рэчы, прыбраць маркер. Ось, я пайшла выконваць заданні іншыя, пайшла ў злодзейскую гільдыю, а ў выніку ўсё адно вярнулася. Мабыць, не верю, што Зімалоду засталіся мінулым, а калегія жыве. Яна так бегла кудысьці, яна... напэўна, яна вярталася на свой пост, каб сустракаць новічкоў. А не, відаць, гэта яна мне экскурсію так праводзіць, так? Напэўна, яна мусіць правесці. Што б не здарылася, калегі гэта вытрымалі. Так, яна ж мусіць спаліць вось гэтыя... Так,
яна ж мусіць іх запаліць, а чамусьці яе свечка паляцела паляцела вон туды далёка. Дзіва. Так, яна мяне чакае, значыць, яна хоча, каб я ішла за ёй. Ух, бяспечны мост. Таксама выпрабаванне для навічкоў, напэўна. Да рэчы, у The Elder Scrolls Online ёсць зімаўлад у дні свайго велічы. Так, я чамусьці свечкі летяць. А, яна мусіла мяне сустрэць, каб адчыніць дзверы. Я зразумела. Мор калегіі ўтрымліваць мноства ведаў. Куды кажаш, мне трэба пайсці? Табе трэба сустрэцца з Мірабель Эрвін. Яе пакоі знаходзяцца ў зале падтрымкі, але яна можа быць ідзе заўгодна на тэрыторыі. Хто такая Мірабель Эрвін? Яна тут галоўная чараўніца. Архімаг Эрвін стаіць на чале калегіі, але Мірабель кіруе ёй. Цікава. Табе лепей запомніць гэта. Мне хацелася б даведацца больш аб калегіі. Мы апошняя арганізацыя ў Скайрыме, занятая вывучэннем чараўных умельстваў. Натуральна, існуюць таксама іншыя гурткі, але яны займаюцца толькі па сябе, часцей за ўсё таемна. Ну ладно. Можешь править мне что-нибудь наконец заклённого разбурения? Конечно, заклённые разбурения имеют разные формы, придатные для уживания в разных методах. Заклённые концентрации можно накладать мгновенно, але яны будут слабейшими. Корисно ў цяжкім становішчы. Якщо тобі треба вирішити, ці хочеш ти віддати всі свої намагання одному типу закльону. Зіроджування тільки на вогнених закльонах зробить їх більш моцними, але ти стратиш перевагу у сутичці з ворогом і мунданню. Окей, дякую за поради. Мірабель буде чекати себе. Ух ти, ух там. Вон там свечка. Ах, коллеги, родные коллеги, обожаю. Я просто обожаю. Так, напевно, мне варто это задание себе позначить. Першие занятки вось яна зробить справдачу Мірабель Ервін. А вона на мене чекає. Ти виглядаєш трохи змучено, мабуть, ти підеш зараз бить дому, ложку. Слухай, не командуй. Здається, я виразно виказалася. Так, звісно, я просто спробую зрозуміти причини подобного рішення. Мабуть, ви звиклися з тим, що імперія бяжить на кожны ваш чих, але, боюся, Талмар не знойдзе тут подобного стаўлення. Ви гость калегії з дозволу Архімага. Спадзяюся, ви удзячні за гэтую магчымасць. Так, звісно, я удзячна Архімагу. Вельмі добре. Тоді ми скончили. Окей. Мені на розум мноство важних справ. Твоїх клопотів все робить. Нема. Ну и ладно, ну и иди. Вітаю, колеги. Мне сказали побачитися з вами. Є ще один новий студент. Дивно, як багато вас стало апошнім часом. Що ж, по-перше, тобі спотребиться гэта. Хоць носіть гэта не обов'язково, але магчыма, гэтая вопратка сподобається тобі больш за тое, що ти носиш зараз. Серйозно. Я так само проведу для тебе короткую экскурсию, а потім ти пойдеш на перші занятки. Я з радістю довідуюся, де тут що. Цудовно, коли ласка, йди за мною, да не губляйся. Калегі Зімалада була часткай Скайрыма на працягу тысячагоддзя. Адной з яе асаблівасцяў ёсць зала элементаў, гэта асноўнае месца для лекцый, практыкі і агульных сходаў. Арканум знаходзіцца над залай, пакой Архімага над ім. Архімаг фармальна узначальвае калегію, але часцей за ўсё ён дужа заняты сваімі іншымі абавязкамі. Такім чынам я адказваю за надзённую дзейнасць. Теперь, коли пройдешь за мной, я покажу тебе жилые помещения. На жаль, мы были вымушены заработать больше строгие процедуры приема, бо у нас возникали проблемы из месцовыми нормами. Мы не чекаем сапраўднага гвалту, але заўсёды лепей падрыхтавацца. Ладно, я наш брэтонка. Ну так, брэтонцы, яны ж самыя нізкія сярод усіх рас. Ну так. Ось, просто, промайте, моя порчиха и бретонка.
І яшчэ, наколькі я памятаю, брэтонкі, менавіта жанчыны-брэтонкі, яны павольней за ўсіх ходзяць. Our newest members are Наша новыя housed here чальцы in the hall of размяркоўваюцца ў зале attainment. дасягненняў. I'll ask that you Калі please ласка, keep your старайся voice down while размаўляць ціха, калі inside, будзеш as унутры, others бо may be іншыя working могуць on у гэты час research займацца or доследамі delicate ці делікатнымі experiments. эксперыментамі. Добра, буду мець гэта на ўвазе. Зал дасягненняў. Канешне, такія урачыстыя назвы ў мясцовых заляў. Now I'll show you to Цяпер я your пакажу табе quarters. твоё памяшканне. You're going Ты to be будзеш sharing дзяліць space with прастору your з новымі fellow вучнямі, з apprentices, якімі who ў you'll хуткім meet часе shortly. пазнаёмішся. This is where you'll be staying. Тут ты будзеш адпачываць. bed and Гэта desk твой are yours. ложак і стол. Please try and be considerate Зрабі of ласку, не others. забывайся на Now, прысутнасць. let's go Цяпер back to the давай Hall of вернемся the ў залу Elements, where элементаў, дзе most of the большасць members чальцоў gather for збіраецца на lectures and лекцыі і study заняткі. sessions. Дарэчы, вельмі няўтульна, што тут проста арка. Немагчыма зачыніць дзверы, таму што, вось ты спіш, і хто загодна праходзіць міма, шуміць, і ўсё такое, такое. Азура і скрыня. О! Пачакайце, а чаму яна не... А, вось, адчынілася. Старажытнае паданне, Двэмера, частка 11. О! Круто! І перакладзеная. Ну, а давайте пачытаем, раз нам сюды паклалі гэтую кнігу, напэўна, хацелі, каб вучань, які тут будзе жыць, гэта прачытаў. Азура і скрыня, старажытнае паданне, Двэмера, частка 11, аўтар Марабал Сол. Чырбал меў нямала прыгод з юнацтвам, але вырас вельмі мудрым, вельмі сталым Двэмерам, які правёў жыццё, шукаючы праўду і развіваючы забабоны. Ён зрабіў шмат вынаходніцтваў, стварыў шмат тэарэм, якія насілі яго на імя. Але свет працягваў здзіўляць, вабіць яго таямніцамі, і не было для яго загадкі большай за таямніцу Эйдра і Дейдра. Падчас сваіх даследаванняў ён прыйшоў да высновы, што многія багі былі цалкам выдуманыя людзьмі і мерамі. Аднак найвялікшым пытаннем для Анчылбара заставалася вымярэнне боскай магутнасці. Ці былі вялікія існасці уладцамі ўсяго свету, ці ўсё ж больш сціплыя істоты маюць сілы кіраваць уласным лёсам. Набліжаючыся да скону свайго жыцця, Анчылбар вырашыў, што ён павінен высветліць гэтую апошнюю ісціну. Сярод знаёмых мудраца існаваў каймерскі святар на імя Атынік. Калі святар наведаў Бдалах Стурамс, Анчылбар распавёў яму, што ён намераны высветліць прыроду боскай магутнасці. Атынік жахнуўся і пачаў маліць свайго сябра не разбраць гэтай вялікай таямніцы, але Анчылбар быў непахісны. Нарэшце святар паабяцаў дапамагчы яму выключна з любові да сябра, хоць і страшыўся вынікаў гэткага блюзнерства. Атынік выклікаў Азуру. Пасля звычайных рытуалаў, падчас якіх святар заяўляў аб сваёй веры ў ейную моц, а Азура пагадзілася не крыўдзіць яго, Анчылбар і тузін ягоных вучняў увайшлі ў памяшканне для выклікання, несучы з сабой велізарную скрыню. Як мы верым у нашай краіне, Азура, ты ёсць багіня золку і прыцемкаў, і ўсіх таямніц, што яны хаваюць, вымавіў Анчылбар, намагаючыся быць як мага больш ветлівым і спагадлівым. Сказана, што твае веды бязмежныя. І то праўда, усміхнулася Дейдра. І таму ты ўжо ведаеш, што ў гэтай драўлянай скрыні, дакончыў Анчылбар. Азура павярнулася да Атыніка, яе брыві ўзвіліся. Святар хутка патлумачыў: багіня гэты Двэмер вельмі мудрая і паважаная асоба. Малю цябе, павер, не існуе намеру кпіць з твайго велічу. Мы толькі хочам прадэманстраваць яго гэтаму скептыку-навукоўцу і іншым падобным да яго. Я намагаўся растлумачыць яму сутнасць твае эмоцыі, але згодна з ягонай філасофіяй спачатку ён павінен яе ўбачыць. Калі я прадэманструю сваю магутнасць двэмерскай расе так, каб яна яе зразумела, гэта можа ўразіць больш, чым яны чакаюць, зараўла Азура, гледзячы Анчылбару проста ў вочы. У скрыні кветка з чырвонымі пялёсткамі. Анчылбар не усміхаўся і не хмурыўся, ён папросту адчыніў скрыню, і ўсё бачылі, што яна пустая. Калі позіркі вучняў павярнуліся да Азуры, яна ўжо знікла. Толькі Атынік бачыў выраз на твары багіні перад тым, як гэта адбылося. І ён так дрыжаў, што не мог гаварыць.
іх выклялі. Ён, напэўна, ведаў гэта, але яшчэ горшым было ўсведамленне значэння гэтай дэманстрацыі боскай моцы. Чылбар таксама збялеў. Ён ледзьве трымаўся на нагах, але замест страху на ягоным твары чыталася асалода. Усмешка Двэмера, які адшукаў доказ ісціны, якую ён даўно ведаў. Двое вучняў падтрымлівалі яго, яшчэ двое вялі пад рукі святара, калі яны пакідалі пакой. Я шмат чаго даследаваў за гады, здзейсніў неслічоную колькасць доследаў, навучыўся тысячам моў. Аднак навык пошуку праўды я вывучыў, яшчэ быўшы ўсяго толькі бедным хлопчыкам, які намагаўся зарабіць сабе на ежу, прашаптаў мудрэц. Калі яго вялі па сходах да ложку, чырвоны пялёстак выпаў з рукава ягонай парфір. Чылбар памёр той жа самай ноччу, адшукаўшы ісціну, а разам з ёй і замірэнне. Заўвага ад выдаўцы. Гэта чарговая гісторыя, паходжанне якой дакладна двэмерская. Зноў жа словы ў розных альмерскіх перакладах крыху адрозніваюцца, але сутнасць застаецца нязменнай. У данмераў ёсць падобная гісторыя пра Чылбара, але данмерская, дзе Азора распазнае ману і адмаўляецца адказваць на пытанні. Яна забівае Двэмера за няверу, а данмера праклінае за блюзнерства. У альмерскіх варыянтах Азору падманваюць не пустой скрыні, а скрыні, дзе ляжыць сфера, якая нейкім чынам пераўтвараецца на плоскі квадрат. Канешне, альмерскія варыянты бліжэйшыя да двэмерскіх, значна цяжэй зразумець. Магчыма, гэтая сцэнічная магія была дадаўшыся праз гора Фэлема, бо Фэлем меў досвед выканання падобных трукаў, калі пад рукой не мелася сапраўднага чарадзея. Марабарсол не стаў змяняць героя Чылбара, і той высыпляе многія двэмерскія цноты. Ягоны скептыцызм, хоць і не настолькі моцны, як у альмерскім варыянце, усхваляецца, нягледзячы на тое, што праз яго Двэмер і неназваны дом, да якога належаў святар, былі выклятыя. Якой бы ні была сапраўдная натура багоў, і ці верным было меркаванне Двэмераў на іх конт. Так, зараз глытну вады, і выглядачы таксама не забывайцеся. Не забывайцеся своечасова піць дастаткова вады, каб быць здаровымі і hydrated, як гэта перакласці. Ну, карацей, каб не пакутваць ад абязвожання, вось. Так, якой бы ні была сапраўдная натура багоў і ці верным было меркаванне Двэмераў на іх конт, гэтае паданне можа тлумачыць, чаму Двэмеры зніклі з твару Тамарыэля. Хоць Чылбар і ягоны род можа і не мелі намеру піць Эйдра і Дейдра, іхні недавер безумоўна абразіў боства. Ну што ж, не дзіва, што гэтую кнігу пакінулі нам на тумбачцы, бо эктаплазма, бо ўсё ж такі вось гэты скептыцызм і здольнасць шукаць праўду, нягледзячы на ўсялякія забабоны і, ну, карацей, веды, каб веды замянялі веру, гэта ўсё ж такі асноўная каштоўнасць даследчыкаў. Так, я зараз хачу падняцца сюды, глядзець, што там. Па-мойму, так, тут яшчэ пакоі. О, вітанкі, Арніл Гейн. Сядзеш, п'еш? Ну ладно, кніга Дейдра. Яшчэ пакоі, зараз усе пустыя, відаць, усе. Не все пустыя. Нерыя, вітаночкі. О, тут можна... Перакладанец, нават красці не трэба. Які тады сэнс? Ну ладно, гэта для багемы. Заўсёды краду усе перакладанцы, якія бачу. Ну, калі ёсць такая магчымасць. Окей, я намагаюся красці ўсе перакладанцы, якія бачу. Вось, так будзе лепш сказаць. Я працую над чымсьці вельмі важным, запэўніваю цябе. Окей, так, на другім паверсе пакоі, а на трэцім можна выйсці вось тут, на верхавіну. Круто, клас. Так, куды мне трэба ісці? Мне трэба спусціцца.
Так, а тут, ага, тут так само є проходи. Боже, ось так займайся магією, потім виходиш і любуєшся на Skyrim з такої вишині. Ну і диво, що там на мості було таке місце, де небезпечне, бо це фактично перевірка на то, яка чи будеш ти здольна? Вон. Почекайте, вона на мене глядить? Ні, вона просто прямо глядить, окей. Вон то місце, де тебе перевіряли, чи зможеш ти ввогуле тут жити, тому що ну, так високо. Так високо просто вау. Пойду уже спускаться и сустракаться с кем я там треба было сустраться, я уже забыла. Ну, не важно. Зала досягнения. Так, 2 поверхи покоя. Мой покой, вядома ж, на першому поверсі. Enter, вітанки. Сподіваюся, гэта не просто візит вежливости. Перейдем до справы, а? Так, перейдем до справы, ось тому я і бягу вирішати гэтыя справи. Initially, you'll be learning from Tolfir, На початку ти one of будеш our вчитися у most Толфтіра, esteemed одного з наших найбільш відомих магів, напевно. Ладно, пойду за її кроком. Чому вона так марлить? Tolfir is like Лучше за все, already Толфтір addressing уже you внутрі. first. Утре знову не вивчено. Go on. Виходь, And if і you коли have any возникнуть problems, проблеми, let one of our звертайся до senior одного members з старейших чальцов колегії. Добренько, ну давайте послухаємо Толфтіра. Кліпами то там після гэтага пачнуцца ўжо новыя заданні, і тады можна будзе вяртацца у Ветрагорск. Не, так, гэта Зімаўлад, а я потым вярнуся ў Ветрагорск, каб працягнуць расследаванне. Анкана тут быў. Пайшоў. Вітаю, ми якраз починали. Калі ласка, застанься і паслухай. Значыць, як жа я ўжо казаў, першае, што трэба ведаць пра магію, гэта тое, што яна па сваёй натуры зменлівая і небяспечная. Калі вы не здолееце яе кантраляваць, яна знішчыць вас. Выдатны пачатак. Пан, я думаю, нам усім гэта зразумела. Калі мы не ўмелі кантраляваць магію, нас бы тут не было. Конечно, моя дороженька, конечно, безумоўна, вы все маеце нейкія прыроджаныя натуральныя здольнасці. Гэта ніхто не аспрэчвае. Але тое, аб чым кажу, я гэта сапраўдны кантроль, майстэрства магіі. Гэта патрабуе гадоў, калі не дзесяцігоддзяў практыкі і вучобы. Тады чаго мы чакаем? Давайте пачнем. Хвілінку, менавіта аб гэтым я і казаў. Жаданне павінна ўраўнаважвацца асцярожнасцю, інакш няшчасце не пазбегчы. Але мы толькі што прыбылі сюды. Вы яшчэ не ўяўляеце, на што мы здольны. Чаму не даць нам магчымасці паказаць, што мы ўмеем? Ты пакуль што маўчыш. На твой погляд, што мы павінны зрабіць? Не, ўсё ж такі за бяспеку. Што ж, твае партнёры, здаецца, з гэтым не згодныя. Ой, не слухайте яе, мы можем зрабіць гэта, просто дайце нам шанс. Ладно, давайте успокоимся. Мяркую, мы можам паспрабаваць штосьці практычнае. Працягваючы тэму бяспекі, пачнем з абярогу. Абярогі — гэта ахоўныя заклёны, якія блакуюць чары. Я навучу вас усіх абярогу, і мы паглядзім, ці зможаце вы паспяхова блакаваць заклён. Добра? Ты не супраць дапамагчы мне з дэманстрацыі? Ты ведаеш якія-небудзь абярогі? Я ведаю заклёны абярогу, але мне не даводзілася ім карыстацца. На то і ёсць урокі, зараз найлепшы час, каб выпрабаваць яго. Цяпер, калі ласка, стань вон там. Я накладу на цябе заклён, а ты засланіся абярогам. Пачынаем. Так, пачакайце, мне ж трэба ў такім выпадку зараз узяць абярог на карыстанне, малы абярог. Повышай рейтинг брони. Ну добре, давайте ось так. Просто насупраць мяне, каб ніхто не стаяў паміж намі. Ага, вось сюды трэба ўстаць.
Цяпер ствары абярог, прывівай яго. Ты мусіш трымаць абярог на пагатове, інакш гэта не спрацуе. Я не хачу табе пашкодзіць. Туды, калі ласка, проста вас супраць мяне. Добра, стаі. Не рухайся. Выбітная праца. Ну, я думаю, гэта быў выбітны пачатак. Калі ласка, працягвайце практыкавацца за дарогамі. Напэўна, мы ўжо гатовыя пачаць вывучэнне прыкладаў выкарыстання магіі на працягу гісторыі. Калегія займаецца захапляльнымі раскопкамі ў руінах Саартала, што непадалёк адсюль. Гэта выдатная магчымасць для навучання. Я прапаную нам усім сустрэцца там праз некалькі гадзін і паглядзець, што чакае ўнутры. Пакуль што гэта ўсё. Дзякую. Каноне, першыя заняткі. Пад Саарталам распачаты новы квест і... Што ж, напэўна, Skyrim could not be more Скайрым different цалкам from адрозніваецца ад elsewhere. Эльсфейра, але But магія, magic- магія паўсюль Magic is the аднолькавая. same, no matter where Не you прыжайся, go. ты не выглядаеш не лепшым, чым ты хварэеш. У сэнсе, я ж нядаўна лікавалася. Так, ламотная ліхаманка. Мяне, відаць, хтосьці з тых істот, якія на мяне нападалі, заразіў. Ну ладно. Jazargo will Час go wherever пойдзе he куди can to завгодно, learn каб more. зведаць больш. Oblivion Сам itself, if need Oblivion. be. College is a bit of an oddity in Skyrim. Ти чого Magic ти його isn't something that's looked перебиваєш? upon fondly here. Затюпав. Khajiit are not known as mages, Ah. so Jazargo has much to prove. Ну що ж. You Ти are тут new, недавно, yes? так? Have you Ти mastered вже the володиш expert level експертними чарами distraction spells роззброєння? yet? Я ще ні, але володю. This is Це good. добре, але But ж зараз Jazargo ви will know хочете them першим. first. It is good to Приємно finally be нарешті around бути серед mages who may чоловіків, be able які, to keep мабуть, не up with будуть Jazargo. відставати від Зарга. Здається, тобі то сподобається Oh тут. yes, О, Jazargo так, hopes to Зарга find сподівається things знайти that will тут make речі, him a які more зроблять його powerful більш моцним mage here. чарівником. Hopefully Дуже давно small маленькі things that речі, fit які inside змістяться у pockets кишені, and will яких not be ніхто не noticed if they хопиться. are missing. Ах ти кажи, все як... Не обов'язково розглядати все у світі як спорництво. Oh, О, but а you тут are ти wrong. помиляєшся. The only reason Не you could disagree не is because погожайся you с are этим losing только so потому, badly что you уже cannot see серьезно it. проиграешь. Так, не поспела прочитать. The only reason you could Навод не disagree is зауважаешь because you are этого. losing so badly you cannot see it. Ладно, здається, ти вельми There самоупевнений. is much for Зараз Jazargo to шумати be чим sure of. упевнений. There У is його є skill in магічні magic, навики, there is є charm, and there is a обаянність, і strong так само will. моцна воля. Jazargo will be Зарга буде мати successful. Of поспіх, this у there is этом no не doubt. сомневал. Ладно, тогда расскажи, что привело тебя в коллегию. Mages in Чарівнику Cyrodiil середині are all about цікавить тільки politics. політика. The Synod and the Синоди, College of колегія Whispers шептом нема, are too коли busy більшість інших guarding воєнних secrets to bother to обороняють свої teach. таємниці. Skyrim was not Зарга не Jazargo's одразу first обрав choice. Скайрим, але Зімална Winterhold знаходиться is далеко removed від політики, і from тут politics, займаються dedicated дослідженнями. to study. Це місце, де This is the Зарга place стане for великим. Jazargo to become great. Окей. Until next time. Ну ладно, просмовляешь Зарга, бо это мой любимый шалец коллеги. А теперь можно, в принципе, вертаться в Ветрогорск. Только сюда пришла, можно уже вертаться, потому что хутчэй за все пройшло уже достатково часу, каб уже можно было протягивать расследование. Я вось не памятаю, ці ёсць ідзі ўладзе гэтыя ці ёсць таксі. Я забыла як по-беларуску правильно назваць. Карт гэта як это ну карацей, транспорт. Сесть в транспорт, каб можна было пад'ехаць. Яны тупаюць туды. Don't take this the wrong way. Не зразумелі, ты You не look a верна. little Ты sickly. выглядаеш трошки харавіта. Ладно, я уже зразумела, што все заўважылі, што я хварэю. Добра ведаць, што з Карыме ёсць такія файныя людзі, гэта дорыць старому надзею. Прыемна гэта чуць, што ты мяне такой Don't think you can barter with me like one of не those думаеш, што damn зможаш shopkeepers. таргавацца са мной з гэтымі клятымі крамнікамі. Так, відаць, тут усё ж таки транспорту няма, бо ўсё ж таки горад не проста маленькі, горад разбураны. Можа паспаць? Не, хутчэй будзе пайсці. І магчыма, я нават пайду іншым шляхам.
калі пайсці... О, вось тут павярнуць. Вось тут. Тут дакладна была сцяжына. І прайсці вось так. Ну, будзе цікавей. Прайсці іншым шляхам. Падставы працы з лічбамі у мяне пазначаныя. Няхай будзе ось пазначу гэта, каб бачыць напрамак. Вот так. Ух. Калі б я праходзіла гэта ў рэжыме выжывання, мне б ўжо было вельмі кепска. Таму што дуже халодна і складана ўсё ж такі ісці ў такое кашмарнае надвор'е. Так, ну я небяспечных істот тут пазабівала, таму хутчэй за ўсё гэта мусіць быць бяспечна. Так, гэта вось тут паварот. Так, не, ранавата, але гэта свяцілішча Азуры. Свяцілішча Азуры. Можа падысці да яго. Велічна. І мяне, вядома, хтосьці хоча забіць. Так, мне патрэбна мець іншую магію. Мяне выкліканне. Часовік. Гэты раз шатрок стрэл. Так, а свяцілішча Азуры, яно... Ага, трэба яшчэ падняцца. Вуне. Вау, як прыгожа. Боже, я ўжо і забыла, што яно так прыгожа выглядае. Правда, тут, па-моему, як жа да яго падымацца? Я ўжо забыла. Наўпрост. Не, тут жа, по-моему, занадта стромкая гора, каб па ёй узняцца. Эх. Не, напэўна, мусіць неяк іначай. Вось калі абысці. Тут козы. Здаецца, на мяне пакуль ніхто не кідаецца. Мабыць, з іншага боку, да і падыход. Так. Ага, гэта значыць шлях у Саартал. Таму я, напэўна, вярнуся. Всё ж такі. Ага, волк. Ён мяне заўважыў. Хачу біцца з ваўкамі. Всё, уцекла. Так, ну што? Тады, пакуль не іду ў свяцілішча, паварочваю там, дзе была дарога ў пячору, ці неяк, так? Ну, крыху далей. Ох, якое ўсё шэрае, я ўжо пачынаю сумаваць па Цяснову. Там усё такое, ну, не па самому Цяснову, бо ён сам таксама шэры, бо там заўсёды благое надвор'е. А па рэгіёне, сталіца якога з'яўляецца Цяснов, вось. Так, дзе ж я тут? Ага, вось тут мне трэба будзе павярнуць. Трошки далей. Музыка такая трывожная. Не прадвяшчае нічога добрага. Так, галоўнае не прапусціць паварот.
Няўсцішная. Усё ж таки сумна тут адной хадзіць. Як зараз не хапае Ліды або Ёны. Так, у мяне ж зараз мой Хускарл. Так, Хускарл. Гэта ж Ёна цісновы. Але яна стала цётачкай Ёнай для Сафіі і сяброўкай для Шаві, пакуль я вандрую. Так, а мабыць, гэта адсюль можна падысці да свяцілішча Азуры? Так, хто на мяне? Ага, зноў тролі. Я зразумела, колькі тут троляў. Три страли. Видатно. Ага, так, сапраўды. Гэта адсюль можна зайсці ў свяцілішча Азуры. Так вось. Такая прыемная, зусім не стромкая сцяжына. Вау, якая вечная. Прыгажана. Ну, зараз вось як і казала на пачатку стрыма, мяне прывабіць. Мяне прывабіць Дейдра, загадае нешта там для рабіць. Так, ну, але ж як прайсці міма Азуры, яна ж такая цудоўная. О, вітаю. А раней не... Азура бачила тебе прибіццё, вандроўніца. Тебе привела сюда не цікаўнасць, але лёс. О, не. Што гэта за... Хто такая Азура, не ведаў. Бачила моє прибіццё, чым ты? Азура ўзнагародзіла мяне дарам перадбачання. У мяне была візія аб тым, як ты ўзыходзіш па прыступках да гэтага алтару задоўга да твайго нараджэння. Цябе абралі, каб зарабіць яе заступнікам. Ведаю, гэта неспадзявана, але не турбуйся, ўсё адбудзецца так, як яна прадказала. Не, я... Нехай стон не ведзе цябе на шляху. Не, дзякуй, я не хачу пакуль быць яе заступніца, калі вы не супраць. Я вернуся да вас. А хаця... Чаму не ўзяць квесты? Ну, реально. Так, Азура бачила моё прыбыццё, узнагародзіла, цябе абралі. Ну, добра, што патрэбна Азуру? Ідзі ў крэпасць, што стаіць на вадзе, але не паглынутаю. Вы маеце на ўвазе калегіум Дэрхолда? Унутры ты знойдзеш эльфа-чараўніка, які можа зрабіць незвычайную зорку чорнай, як ноч. Найзарчэйшую зорку чорнай, як ноч. Гучыць загадкава, ведаю, але знакі Азуры ніколі не памыляюцца. Мяркую, пад крэпасцю маецца на ўвазе Зімаўлад. Запытайся там, ці ведае хтосьці эльфа-зачаравальніка. Окей. А распавядзі мне больш аб Азуры. Яна багіня досведку і змроку. Азура ўглядаецца ў прыцемкі надыходзячага і вядзе праз іх сваіх паслядоўнікаў. Трэба было завітаць сюды да таго, як я пайшла ў Зімаўлад і адразу выканала квест. Ну ладно. Адкуль тут узялося гэтае свяцілішча? Мой народ Дагнар пабудаваў яго. Мы ўцяклі з Морвінда пасля вывяржэння на Варданфіле амаль 200 гадоў таму. Тым, хто захаваў вернасць Азуры, была візія, якая вывела нас на выспы да таго, як наступіла горшая. Гэта свяцілішча наша яе падзяка, знак, што ніхто з нас не забыўся аб тым, што яна даглядае нас. Ты тут зусім адна? Так, былі іншыя, але Азура візіямі выпрабоўвала міру кожнага. Адзін за адным яны сышлі, баючыся даведацца аб сваёй будучыні. Але я адмовілася пакідаць свяцілішча. Візіі — гэта дар. Азура папярэджвае мяне аб трагедыі, вайне і смерці да таго, як гэта здараецца. Я не адмовлюся ад яе парад. Все, гэта было прадбачана, і мы мусім адыграць свае ролі. Ну ладно. Што ж, мне далі заданне. Нішто мне не пашкодзіць, паймае ласку Азуры. Яна яе прадбачанне ахоўвае мяне, і праніклівасць падтрымлівае мяне. Клас.
запрошую. Так, ну ладно. Треба було завітати все ж таки сюди до Зимоулада, бо, ну, де можна було б по дорозі виконати цей квест. Але я ж туди ще вернусь, коли буду виконувати задання. Так, а на кого я хочу спуститься? Не, это меня приведет до вось гэтай Цмоковой горы. Мне все ж таки потрібно гору обойти ось так, ось так, і вийти до Ветрогорску. О, до Ветрогорску, так? Так. Зимоулад гэта магія, Ветрогорск гэта плашчы буры. З кожним городом свої асоціації. Ага. Это я переконуюся, що правильно йду, бо можу ж у будь-який момент кудись не туди звернути. Ось так можна обвести. Бачу цей форт. І можна до його обвести ось так. А може, лепш було б пройти і туди. Ну ладно. Ну ось, видать, я повернула зарано и теперь вышла на гору. Я не хочу скакать и забиваться. Я не самозабоиться. Я еще хочу жить и пожиданно жить здоровой. Вось яшчэ такая забава цікава, што ў рэжыме выжывання ты не саграваешься, калі бяжыш, бо быў бы вельмі цікавы механізм, калі ты пачынаеш замярзаць, то можна некаторы час бегчы, каб трошки согрэцца. О, вось ваўкі, які на мяне накінуліся. По-моему, гэта было бы, ну, так, рэалістычна, бо ўсё ж такі той рэжым, гэта як бы нібыта дадаванне рэалістычнасці ў гульню, так чаму бы не дадаць там ліку, ну вось, саграванне за кошт бегу. Так што это? Горная кветка. Форт. Ідзе наперадзе форт, прайсці мимо яго, і там уже будзе. Так, а вы кто такие? Я не ведаю, з кого мне не приймається, мне все равно. Покиньте мне я не знайшла. Нема часу на гэта глупоты. Просто иди за нами, иначе пойдзе болюча. Брат, здаецца, яна кажа правду. Я никуда не пойду, теперь отвалите, пока не зрабіла что-нибудь з гарачки. Ой, нема шнара. Что? Ой, сапраўды. Так, гэта Васюнечка. Вы погулились. Иди отсюда, пока твой язык не довел тебя до беды. Калі наступным разам збірацеся здабужаць камусьці, спачатку пераканайцеся ж. Панаехаўшы, якая прыкрасць. Чаго яны хацелі? Яны прынялі мяне за нейкую іншую рэдгардку. Нет, не хацелі пакінуць мяне ў спакоі. Спадзяюся, яны згубяцца на пустэчах. Так, гэта ты ж самыя рэдгарды, якіх мы сустрэлі ў Беларучаевску, яны бы прасілі знайсці ім рэдгардку, якую яны шукаюць. Ну што ж, сустрэліся зноў. Так, вунь, гэты форт, які ў мяне быў пазначаны на мапе, мяне хоча хтосьці забіць там. Але я не дуже хочу біцца. Я биться, конечно, не хочу, але лук на всякий выпадок. Это ж шкелеты. Вот так. Шкелет развалился. Костка мука. Ой. Ні, ще один шкелет зауважив.
такий заклон був. Вау. Красивий некромант. А може викликати... А, ні, я не зможу зараз нікого викликати, бо мені накопає... Что это за форт? Это форт Кастл. Форт Кастл, які касти закльовували? Ладно, я думаю, це точно. Все, не бягуть. Ніхто не давняє. Тишей гульні. А, добренько, зараз зроблю. Хвилиночку. Так, тишей гульню. Сподіваюся, зараз буде лепш. Ці, мабуть, у самої гульні. Лади. Гук. Ось, трошки зроблю тишей. Смайлук. Смайлук, сподіваюся, правильно читаю. Тоді, коли што, коли нас кажи, я тоді зроблю яшчэ тишей, коли буде недостатково. Добренько? Добре. Видатно. Так, я, конечно, от їх утекла. Ага, все, тепер йду на полдень і виходжу до підходу до Вітрогорського. Магчыма, мені було, до речі, не розпочата рівновага сил. Перемагчы вожака бандитов-спокусников. Что? Что это такое? Мне сустрелись бандиты с дивной зброей и доспехами. Мусить их это те, что напали на каджитский караван. Треба расправиться с ними, как доведаться больше об гэтых лиходеях и зрабіць гостиниц больше бяспечным. Ага, я зразумела. Так, ладно, ладно. Я тоді зараз ліпше візьму охладжальник. О, вогневая пронаха зараз викликаю. А потім візьму охладжальник і буду битися з ними зброєю. Что, всех промахали? Всех? Темная булава? О, вау! Якая булава? Адмочка золота, наручи темного спокусника. Ого! Спокусник. А, еще один остался. Примахши вожака бандитов спокусников, а где-то славит евро спокусников. Шапка рыбового выползника. Темный меч. Цікаво. Мне тыя горы, вітаначки. Музыку можна яшчэ цішэй. Добренько, зараз зробім. Музыку цішэй. Окей, зараз малады. Ой, не экран, а гук. Голос, музыка. Добренько. Робім цішэй музыку. Спадзяюся, так будзе лепш. Ага, там мой тренат еще кого-то намагается забить. Ну ладно, зараз тоді подойду. Дзённик вожака спокусников, ще темного спокусника, геретичные думки, дзённик. Прочитать дзённик вожака спокусников. Окей. Зараз. Ладно, спочатку зараз доб'ю. Поставить мне.
Ти ж холера. Табе гамон, гамон. Это табе гамон. Як тебе нічого. Файна. Ось, я вельмі рада, што вярнулася хіпскалона. Ух ты. Я вельмі рада, што вярнулася да стрымаў. Ось. Ну, а твае справы як? Як маешся? Шалом темного спокусника. Ось. Калі ёсць што расказаць, буду рада пачытаць. Так, я знайшла дзённікі і яшчэ нешта. Сундука, пакаранне. Вось, еретычныя думкі. Еретычныя думкі. Так, ага, нядоўга. Сапраўдным мерзоццем ёсць фанатызм, і ён мусіць быць вынішчаным на дрыготкіх выспах. Нельга дазволіць, каб іхныя перакананні закранулі яшчэ хоць адну душу. Яны клічуць нас ерэткамі за брак веры. Мы ахвотна прымаем гэта імя і ганарымся ім. Гаварыць праўду — гэта не ерась. Гэта не ерась выступаць супраць узурпатара. Гэта не ерась брацца за зброю і абараняць верныя перакананні. Мы — гэтак званыя еретыкі дрыготкіх выспаў, але нашыя словы не ерась, і гэта праўда. Наша ўлада Шэагор... О, ясна. Наш уладца Шэагора толькі чалавек. Толькі плоць і кроў не бог і зусім не прынц Дэйдра. У царствах Дэйдра няма прынцаў, там толькі злосныя паслугачы кшталту згаладалых, якіх мы выклікаем сабе на службу. Шэагорад і лжывы шалёны дэспат. Збрыдлі. О, гэта вельмі прыемна, калі атрымліваецца знайсці нешта, што больш даспадобы. Вельмі рада за цябе, Метай Горай. Прыемныя навіны. Віншую, вось. Віншую цябе з новай працай. Шэагорад — лжывы шалёны дэспат. Гады заняткаў ліхім чарадзействам і зносіны з Дэйдра звялі яго з розуму. Ён не здатны кіраваць і быць прынцам. Ён скажае вучэнні Ардэнсула таго, хто аддаў кроў свайго сэрца. Містер Йорат, вітаначкі, вітаю на канале. Спадзяюся, што... Дзякуй за то, што падпісаўся. Спадзяюся, што мае стрымы будуць табе даспадобы. Так, калі слушнасць нашай барацьбы краніцца ў сэрцах народа, мы выжанем яго з новага шроту і дадзім гэты гадзюшнік мечу. Пан Джорат. Добренька, буду ведаць. Пан Джорат. Нават будуць... Ну, чаму не? Толькі, мне даваць не абавязкова. Усе смайлікі можете атрымаць бясплатна за пёркі. Вось. Лепш задонаць камусьці, каму гэта сапраўды патрэбна. Вось на якія-небудзь беларускія файныя справы. Ну, вось, напрыклад, на беларускія кніжкі якія-небудзь. Гэта будзе вельмі файна. Містер Джорат, нічога страшнага, я украінскую таксама разумею, але таксама не ведаю, таму думаю, што ў нас не будзе непаразуменняў. Вось, вельмі прыемна бачыць на канале. Так, добренька, чытаю далей. Так, гадзюшнік мечу. Можна павысіць узровень, мяне гульня нагадвае. Добренька, я зараз зачытаю, павышу ўзровень. Ягоныя 4 канцавіны будуць аддадзеныя 4 вятрам. Ягоная галава будзе выстаўленая на пахорку самагубства, сэрца згарыць у агні вольнасці, вантробы ягоныя зжаруць сабакі. Усё насельніцтва дрыготкіх выспаў будзе насіць парфіры еретыкаў. Па гэтых парфірах сапраўдныя невернікі будуць пазнаваць адно аднаго. Народ вернецца на пустэчы і будзе жыць сярод дзікай прыроды, як мы, яны бачыць мудрасць і правільнасць нашага шляху і схваляць нас як выратавальнікаў. Окей, ну ясна, то бок яны пачыналі з таго, што фанатызм гэта дрэнна, а ў выніку самі сталі гучаць як фанатыкі. Я гуляю за орчыху, зараз пакажу. Так, вопытка. Вось, зменю на абруч і вось, мне орчыха.
просто яе так, а чаму мне бот старых па... Гэта ж мне... На што мне боты? Гэта ж мне выдалі, калі я у Маркарце. Ну, вось, калі я потрапіла ў Маркарт, мяне кінулі ў вязніцу, і вось так і атрымалася. Так, пачаткі старых багоў, славіны каптур пасіна. Гэта звычайна справы. Ну так, вось, сапраўды, як... Усё разумею, але напісаць нічога не магу. Так бывае. Так, ну што, нам было загадана прачытаць дзённік яшчэ. Заплечнік, бандыцкая цыдулка аб схаваным скарбе. Вау. Медны абруч з сапфірам. Куфар. Ключ ад бандыта святого ад кратаў. Вызваліць бескрылая лярва. Окей, што тут увогуле адбываецца? Зараз яшчэ прачытаю. Дзённік важака спакуснікаў. Даведацца больш аб новай бандыцкай наводцы выканана. Прачытаць дзённік, адшукаць сварыгаў лагер спакуснікаў. Окей. Цёмная гэтая справа, але аплочваецца выдатна. Кожныя некалькі дзён прыязджае гандляр без абароны, нібы дзіцяці. Мы, спакуснікі, заўсёды радыя дапамагчы аблягчыць іхнюю ношу, перш чым дазволіць ім ехаць далей. Гэта найменшае, што мы можам зрабіць. Высоўванне на поўнач было наюдалым учынкам. Пакінем арысада беларучайскім смаркачам або святым, як яны сябе клічуць. Напэўна, яны зараз чакаюць яго на гасцінцы да Маркарта. Сварыг спазняецца. Магчыма, ягоны шлях з захада аказаўся больш цяжкім, чым чакалася. Нам трэба нешта мяняць. Калі мы неўзабаве не атрымаем плату, баюся, астатнія не пажадаюць заставацца тут. Спадзяюся, новая наводка прынясе прыбытак. Так, окей. Гэта... адшукаць сварыгаў лагер спакуснікаў. А яно на мапе паказвае нешта. Так, яно прямо непадалёк. Яны сапраўды спакуснікі. Яны так спакушаюць мяне адправіцца іх шукаць. Ну ладно, зараз я яшчэ агледжуся. Мне яшчэ прапануюць бяскрылую лярву вызваць. Ой, дарэчы, гэта ж чарапы. Мы натыркалі чарапы на палку. Пан Джарат, добра, лёгкага табе крыяння, лякуйся. Спадзяюся, ўсё будзе табе стане лепш. Так, вось, нататка пра бяскрылую лярву дэмемцыі. Так, гэта яшчэ горад. Так што гэта бяскрылая лярва з цёмнай паловы выспы. Не магу паверыць, што мы прывлаклі гэтага жука сюды, да яшчэ разам з кратамі. Я заўсёды баюся, што ён пралезе праз іх і зжарэ мяне, пакуль я буду спаць. Дзякуй, Джарат. Вызваліць бяскрылую лярву. Жучок, гэтыя бандыты замкнулі цябе тут? Ты ў парадку, яны цябе пакрыўдзілі? Але ж які прыгожы жучочак. Цікава, навошта цябе засадзілі за краты? Ого, гэта нешта дзіўнае, але за гэты тыдзень даводзілася б не бачыць горшае. Апошні варыянт, канешне, актуальненькі. Жучочак. Ну што, які варыянт выбраць? Але ж які прыгожы жучочак. Ну які ж прыгожы, толькі паглядзіце. Жучочак. Было б жорстка пакінуць цябе тут. Хочаш пайсці са мной? Напэўна, гэта дрэнная ідэя, можаш пайсці са мной, калі хочаш. Ты выглядаеш даволі міла, хочаш пайсці да мяне? Усё, ты на волі, шансунку табе. О, як гэта міла. Ты выглядаеш даволі міла, хочаш пайсці да мяне? То бок яго можна... Так, калі ён пойдзе са мной, то хутчэй за ўсё гэтага жука заб'юць. Так што лепш не звяртай увагу. А калі паклікаць... Так, я зараз захаваюся хутенька. Усё, ты на волі, шансунка табе. Ён пойдзе. Жучочак. Хочаш пайсці са мной? У мяне ёсць свой жук! Будь ласка, паднесі вось гэта.
Чакай мяне дома. У мяне будзе жук. Мядовик. Порчання. Ну, давай не буду чекать. А, у меня будет дома жук. Правда, ён так повольно ідзе, просто кошмар. Ладно. Так, чекай меня дома. Мядовику. А чмареть. У меня есть свой жук. Я думаю, София будет просто в захоплении. Но на место дзяўчынкі я бы стала просто найшчаслівейшай, калі б мне вось такого жука матуля привезла со своих подорожжаў. Просто вау. Так, ну здаецца, тут я все адшукала і можна завітаць. Так, мешачак з грашыма я забяру, дзякуй. Ой, на што мне кошык? Мне кошык не патрэбны. Кошык. Ось. Яны тут падалёк. Павольна гэта нічого, галоўна, каб салодкі рулеты здалі. О! Вот і сам жучочак такі салодкі. Ну, конечно, он будзе красці салодкія рулеты, просто таму, што падобнае прыцягвае падобнае. Мі-мі-мі. Так. Куды ён ідзе? Ну, просто, конечно, кошмарно повольно. Значит, ён ідзе в этом направку і дзе я так спадзяюся, што яго не заб'юць просто. Я зараз нават зраблю асобнае захаванне. Хаваць ось сюды. Ладно, спадзяюся, яго не заб'юць. І гукі такія милыя выдае. Ладно, пайду разбяруся з бандытамі, потым хуценька перамяшчуся ў мядовік. Дарэчы, калі хутка папрасіць жука ісці за мной, хутка перамясціцца ў мядовік. І... Ладно, хайдзе, паглядзім, ці дойдзе. Зараз пайду разбірацца з бандытамі. Вось, потым хуценька. Хто ўжо на мяне хоча кінуцца? Ну... Где той рытва? А, ось. Чого ти на мене накинувся? Зілі малого лічення, золото, сталевий зліток. У його навіть ніяких цидулок, аб... Ну, ніхто йому не загадував на мене кидати. Чого ти мені? Так, ну ось бандити, вони зовсім тут неподалек. Вон их лагерь, а вот тут некая безыменная печора и медведь, я думаю. О, так, узровень повысить. Магия, ну, необходимо идти запас сил, как больше тягать. А где запас сил? Так, и что же мне? А ковальство я могу повысить? Эльфское ковальство. Нет. Ну, я хочу попасть по галине легкой зброи у ковальстве, але, видать, покуль что я ничего там не могу забить. Узлом. А может узлом повысить? У меня такие высокие узроны. Скрытность узлом. А ладно, потом. Покину на потом. Безыменная печора. Так, ну что там у этом лагере? Перемагчы сварыга. Ну что ж, попереджу назад. Ладно. Так, выклику вогненного это. А может ледяного им будет выкликать?
Магія, викликання. Ось, морозне. Там буде морозна трина. І охолоджальник. Охолоджальником буду битися я. Ви тримали моєго жука. Яшчэ ваўкі? Яны што, ваўкоў сабе на службу набываюць? Так. Ай, гэтыя ваўкі проста так. О, одна время. Ладно. Эх, стол зачарування використовується чарівниками для зачарування зброї і броні. Ладно, спробуємо ще раз. Туп-туп-туп-туп. До речі, мені здається... Ага, тут же ГТ. Бандити, яких я поперемагала, лежать. Ну що ж, чочок, пойду змагатися з тими, хто тебе тримали. Напевно... О, охолоджальник на його подійничав. Золото, зелень малого лечения я заберу. Уровень повыше. Можно хотенько юховаться. Я паспрабую тады часовым лукам іх усіх перамагчы. Так, вон там медведь, які на мяне накінецца. Опа. 4 медведя. Так, закинутая печора. Ух ты, тут поховальні урни. Там, напевно, не кіно для поховальні. Так, тут пусто. О, ні, не ті бандити. Зараз я туди подойду до їх, аби мені обновився квест. Отшукала лагерь. Тепер одойду. Вони мене бачать, сховала. Бачить. Ці мене хтось інший бачить. Гэта я сварога перамагла. Так, я уже його перемогла. Файна. Так, лікуватися. Хто там jeszcze? Де вони? Де? Не бачу. А, 8. Давайте как ты можешь. Ну, вось я... А что мне робить, как сдаться? Просто одести, ці что?
Бандит-спокусник. Золото, темный кинжал. Ну что ж, файна, сварога перамагла першым. Ха, цяпер трэба хутенька захавацца. Так, дзе ён? І тут быў яшчэ адзін бандит, якога я таксама перамагла. Так, гэтага я б шукала. Вось яшчэ адзін. Цёмны меч, бездакорны гранат. Газавы пухір, чырвоныя водарасці. Што? Што гэта такое? Гэта складнікі. Газавы пухір. Рэгенерацыя запаса сіл. Ну, хоць нешта карыснае у гэтым складніку. Так, вось ён сварыг. Дзёнік сварыга. Золото. Кара гнарла. Скрутак выклікання цёмнага спакусніка вайра. Вау. Вока назіранніка. Так, складнікі. Вока назіранніка. Начны зрок. Ух ты, клас. І што там яшчэ было? Кара гнарла. Ой, кара гнарла. Вось. Вау. У меня цяпер таксама начны зрок. Круто. А цяпер мне трэба прачытаць дзённік. Дзённік сварыга. Мы працягваем працаваць на нашага дабрадзея Торана. Хоць нашыя стасункі пагоршыліся, ён па-ранейшаму плаціць злішкам і просіць нас надалей рабаваць караван, шукаючы ўсё незвычайнае ці чароўнае. Торан магутны чарадзей, але цалкам звар'яцела. Апошнім часам ён моцна незадаволены нашым здабыткам. Падазраю, паскуднікі святыя нейкім чынам заваявалі ягоную ласку. Мы ўсе баяліся таго, чым можа скончыцца наша наступная сустрэча праз месяц, калі ён зноў застанецца незадаволеным. Як на мой погляд, гэта той час, што ён прасядзеў у смярдзючай каналізацыі, ён зусім з'ехаў. Чамусь яму моцна спадабаліся тыя ржавыя клешчы, абцугі, якія мы здабылі колькі месяцаў таму. Усё, што нам трэба, знайсці нейкага цікавага смецця, якой дапаможа яму пабудаваць мост, ці як там яго. І тады нашыя гаманцы зноў будуць поўныя. Ага, цяпер мне трэба знаходзіць аднаўленне парадка. Знайсці сховішча чарадзея. Вау, мне падабаецца начны зрок. Трэба было ўсё ж таки гаджыта браць. Сіняя стрэлка, настой выклікальніка, файна, пустотныя солі, званочак смерці, настой дадатковай магіі, звычайны камень душ, 2 штукі. А тут што місія? Сэрца Дейтры. Ой, хотела взять сэрца Дейтры, взяла місу. Міса, вялікая актрыса. Калі хтосьці памятае такі прикол. Скрутак вылікання цёмнага спакусніка вайра. Цёмная страла, чэрап троля. Колькі ўсяго цікавага. Тут яшчэ акрываўлены чэп. Кашмар. Кавалак казінага сыру. Так, што за дзіўныя гукі? Яны трусіка забілі. Трусіка. Ага, не, хтось яшчэ на мяне хоча нападаць, так? Воўкі. Ага, гэта тыя самыя воўкі, якія у мінулы раз, пакуль мяне не забілі, яны нападалі на ўсіх. І вон яшчэ адзін воўк. Воўчая шкура. Ну, выдатна. Так, тут я разабралася. Значит, вяртаемся у Ветрагорск. Дарэчы, мне здаецца, ці у мяне крыкі сталі хутчэй аднаўляцца. Так, вось. І у Ветрагорск. Якой тут усё шэрае. Сумна. Алень. Ляжыць алень. Яно шэрае, таму што то быў золак. Яшчэ мядзведзі, ды адкуль у вас тут столькі? Мне трэба будзе знайсці нейкі храм, каб вылікавацца, бо у зімаўладзе там ужо все заўважалі, што я хворая. Можна будзе стварыць... О,
мой жучочок усе ще йде, повзе. Безкрила лярва дивиться. Так, напевно, давайте йти за мною. Віск. А за мною я так... Ні, за мною я не йде худший. Так, а коли я телепортуюся? Телепортуюся зараз у тясно. То яна ж опиниться побач со мною, так? Тясно. У моцних істот великі душі, які потребують для утримання більше камені душ. Великі душі забезпечують ліпші... Ось моя лярвочка. Так, медовик. Медовик тут побач. Корочки, городик. Яка пригожусь. Магія розброєння гэта файна, тільки не починає тут хати палити. Эй, где жучочек? Где мой жучок? Я схопила жука? Где мой жук? Где мой жук? Так, а коли я перейду у медовик? Коли я перейду в медовик? А, ось, все, знайшовся жучочек. Чекай меня дома, медовик. Ось, наш мусить... давай нас буде чекати ось наше місце. Ось, іде в медовик. Яна б некалькі гадоў так шла. І... Ты будешь тут чекать? На вулице? На дворе? Ты, може, зойдеш? Зірві, матуля, у меня новый... О! Стоп, лисица? Можно мне его покинуть, будь ласка? Ладно, или ты несешь за его отказность? Ты лепей за ўсіх, дякуй. Окей, то бок у моей дочки уже 2 гадаванцы. Жучок и лисичка. Это моё каханне задзіра. Слухайте, мой дом сапраўды пачынае ажываць. Тут у мяне спачатку была Шаві і Йона. Ну, спачатку была Йона, вядома, калі мне дом далі. Потым я ажанілася з Шаві. Потым я удачарыла Софію. Яна знайшла сабе лисичку. І цяпер у мяне ёсць вось гадаванец. Ачмурэць. Мне так падабаецца гэты дом ужо сапраўды такі ўтуленькі. Вітаначкі, Шаві. Наша акрэма зарабіла якіх-небудзь грошай. Золата шпарка цячэ, ось палова прыбытку, сэрцайка маё. Так. А можа прыгадуеш што-небудзь мне? Вось гэта па рэцэпце, які перадаў мне мой народ. Заўтра магу спячэ яшчэ адзін. О, дзякуй табе, Соніка. Ты заўсёды такая шчаслівая. О так, урэшце рэшт, такі сэнс бясконца то жыць. Я ведаю, што жыць на прыстані няпроста. Часам жыццё стварае для цябе цяжкія абставіны. Але ты самастойна абіраеш шчаслівай, быць нешчаслівай. Я вырашыла выбраць ад жыцця ўсё найлепшае. Так, сапраўдная шведская сям'я. У меня реально уже такая утульная классная семья. Мармал сказал, что мне можно ходить в храм, коли только пожидаю. Так, Софья. У меня есть нечто для тебя, Софья. Ты можешь подарунок для меня, правда? Так, у меня есть дзіцячая лялька. Дякуй. О, вось як. На што збіраць тыя лялькі. Все. Доўгага жыцця табе там. Ну што, паразмаўляем з Йонай? Матуля брала мяне на базар. О, яна так балбоча расказвае ўсё. Мама! Беражы сябе. Клас. Я твой меч і твой шчыт. Якая прыгажосць, як мне падабаецца. Правда, вечна статуэтка не хоча стаяць. Статуэтка валяецца, дзе попала. Эх, цудоўна. Просто цудоўна. Прямо ажно прыемна. Так, захаваю гуню. Просто цуд. Йона так глядзіць на Софію. С таким подозроном. Ну, хотя Софія не дае ей прайсці. Дом, конечно, не дуже просторный, але утуленькі. Тут ёсць усё. Вось дзіцячы пакойчык на 2 дзяцей. А это што? Гэта... тут Йона спіць.
Ну, конечно, дзячы пакой пад зямлёй гэта даволі дзіўна. Ну што ж, я прыцягнула ім жука, Соф'я прыцягнула лісіцу. Мы сапраўдная сям'я, яна ўся ў маці пайшла. Раіны дварфаў небяспечныя, бо іх шмат патаемных пастак і пагрозлівых машын. Так, таму я і намагаюся туды не савацца. Так, ну што, я наведала свой дом, гэта файна, а цяпер я хуценька вярнуся. Так, лесапільныя ангі. Перамяшчуся сюды, ну вось там, дзе я прыкладна прыпынілася. Оркі могуць выкарыстоўваць Сталін Берсіка. Я заўсёды пра яго забываюся. Дарэчы, можна было бы выкарыстаць, ну вось, напрыклад, убойца супраць... Куды мне ісці? Вось у гэтым напрамку. Убойца супраць тых жа бандытаў. Ён бы быў дарэчы, але я заўсёды пра яго забываю. Клас. Вось мне так падабаецца, што мне такі ўжо утульны домик, праўда, проста ачмурэнна прыемна ў яго вяртацца. Гэта ўжо 20-й стрым атрымліваецца па Скайрыме юбілейны, і так, гэта фактычна я адзначыла такім чынам 20-й стрым. Так, я тут не уздымуся, бо гэты горад надта добра ахоўваецца. Таму зараз пераплыву і пайду па мосце. Ласось. Навошта я злавіла таго ласося? Толькі займаць інвентар. Тут лёд. Я пад лёд не ускараскаюся, зразумела. Ласося. Ну, злавіла ласося, так цяпер і можна з'есці. Ушоў свойская ежа, паскаряецца наўленне здароўя, магія, запасу сіл. Клас. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць смелосцем. Ну так, там пачастуюць свойскай ежа, якая будзе ўсё хутчэй аднаўляць. Мост, конечно, тут велічны. І сам горад. Звонку ён велічны, але ўнутры ён даволі сумна выглядае. Даволі шэры. Так, а што гэта мне там? Горную кветку прапанавалі сабраць. Усё настолькі шэрае і цёмнае, што я нават не адрозніла горную кветку ад звычайнай травы. Так, а што тут у мяне за маркер такі? Гэта сустрэцца з Толфредам. Добренька, ну што, я цяпер буду... Пайду ў Ветрагорск, паспрабую яшчэ раз далучыцца да расследавання таго забойства жанчын. Усё ж такі гэта справа, якая мяне вось проста... Якую не хочацца проста на паўшляху пакідаць. Мне ўсё ж такі хочацца разабрацца і пакараць злачынца. Нядаўна серыя забойстваў прымусіла шмат каго з жыхароў Ветрагорска, і я не паспела дачытаць. Ну вось, якраз такі нават сам Ветрагорск тут мне падказаў. Так, ну што? Усё так ціха, нібыта пакуль мяне не было, гэты злачынец усіх пазабіваў. Не, ўсё, знайшліся людзі. Кожны вечар я абходжу шэры квартал і кажу шэраскурым усё, што я думаю. Да ідзі ты лесам, нікчэмнік. Палац каралёў. Так, ну ідзе ж, ці дастаткова часу прайшло, каб мне... Мне трэба было яшчэ пераначаваць усё ж такі у мядовіку. Каб яшчэ больш часу прайшло, і дакладна ўжо пачаўся працяг даследавання. Так, а яшчэ магу прабавіць час тым, што выканаю квесты гільдыі зладзеяў. Так, зараз захаваюся.
Амаль отчинила, Амаль одомкнула. Ну що, сподіваюся, тут нікого нема, хто мене не бачить. Ага, ну, конечно же, оно на другим поверсе. Так, видать, тут еще спять. Спять, видатно. І мені потрібно... Як добре я підійшла. Скрадений бездокорный гранат. Все, тихо, тихо, тихо. Назад идем. Ой, цудовно. Меня не заважили. Круто. Супер. Єла Джордана. What? Need something? Щось потрібно. І мені ще некое задання було з гільдії злодіїв. Подстава. Процесс з лічбами. Ага. А, у самотнику. Ну ладно, значить пізніше буде. А тепер мені потрібно погуляти по городі. По-моему, уже злочинец повинен уже неяк себе проявить. Або знайти некий храм зала мертвых. А в зале мертвых есть святилище, бо мне бы хотелось все-таки выликоваться. О, Хелгрид. Это зала мертвых, а значит я понесся тут. Дякую за подбадьорування. Дякую. Воно справді подбадьорює. Так, святилище. Ці ось тут некие святилища. Не, в зале мертвых навряд чи буде святилище. Тут все ж таки мертвые, что логично. А, ось святилище, видатно. Святилище Аркея. Всі хвороби вилічені. Да. Ой, ви бачите, я вам місу скинула. Все, можна вертатися. Все, что хотела, я отримала. Так, я ножом меня выликовала, так? Так, все. Короче, повышение переконання это... Да, дарунок милосердности. Это то, что мне дашка добрословила. Коли я подарила ляльку, она сказала дякуй. Что? Треба походить. Тут... Не пам'ятаю, як треба гэты квест працягваць. Куды мне патрэбна ісці? Тут жабрачка грэе руки. Ага. Даннерам надеваюць шнурку новых місяц. Чаму я не лічуць гэта проста карчмой? Вышэй за маё разуменне. О, до речі, стол зачарування. Каці змогу нешта расчараваць з таго, што у меня есть абруч выдатнага змянення, каптур новічка. Так, шлюбную запаведь я не расчароўваю. А вось тое, што ў мяне гэта можна не расчараваць. Выдатна. Магчыма, яно недзе тут. Жылё каваля. А колькі зараз часу? Зараз 5:55. Мабыць, мне знайсці месца, дзе паспаць. Тут, конечно, заблукаць можна. Свечка над агненнем. О, напэўна, тут. Папрашу тады тут ложак. Калі шукаеш спаборніцтва, ты ў патрэбным месцы. Не. Мне хацелася заняць пакой. Натуральна, ён ваш на дзень. Я покажу табе пакой, праходзь сюды. Мне падабаецца яе голас.
Ельда ранній світанок. Трошки підваг, трошки сміху і спаборніцтва, што можа быць лепей. Ну, калі адняць спаборніцтва, мне гэта падабаецца I больш. still can't believe Я ж не Isabella's магу gone. верыць, што Ізабелла больш не мае. She Вона was была such a такой help Let me me know if alive. there's anything else you need. Калі нешта спатрэбіцца, яшчэ скажы. Окей. Так, паспаць. Ну, 8 гадзін, вядома. Так, давай, перацягвайся. Вы прачынаецеся, добра адпачываць. А яна так і не пайшла. Got some fresh baked bread У меня and столько good что cheese if спеченных you're хлеб after и a bite добрый to сыр, eat. коли Enjoy your жадаете stay. перекусить. And don't Дякую. break nothing. Поживайте як дома и ничего не зламайте. If you're looking for a challenge, you've come to the right. Так, значит, мне додались повышение навыка наручной сбои, летки на ред, соломная броня. Добрый адпачынак. Усе навыкі растуць на 10% хутчэй. А вось калі дома паспаць, то будзе на 15%. Белаш, вау! Вітаю ўсіх, вітаю рэйд. Вельмі прыемна. Гэта велика. Ну, напэўна, можна і так сказаць. Усіх вітаю. Дзякую вялікі за рэйд. Мне вельмі прыемна. Мы тут Skyrim стрымім. Намагаемся разабрацца з забойствамі. Безвелікі. У сэнсе, а гэта нейкі жарт пра веліку, ці што? Я трошки не разумею. Што такое? Цмок? Посудна, ножи, да іншыя тавары для дома, ўсё па разумным кошце. Дык пачакайце, а дзе ж... Садавіна і гародніна, ўсё свежае, толькі падавай. Гармер дужае сэрца. Working in Windhelm is great. Працаваць у Ветрагорску гэта цудоўна, часам я бачу ультрака зусім блізка. Табе даспадоба быць? Не, гэта conversation starter, вы з вілейкі. Забаўна, што мне даеце сюды рэйт, і я так... Ну вось такое спадзенне. Так, табе даспадоба быць кавалям? Капальства не самая захапляльная справа для мяне, але ўсе мы павінны займацца чымсьці карысным. Калі плашч буры выкарыстае адзін з маіх мечаў, каб забіць імперскага жаўнера, гэта будзе значыць, што я зрабіла ўнёсак у вызваленне нашага краю. Круто. Ну A ладно. word of advice. Don't buy discounted armor. Я валодаю фермай вастралі за горадам. Сумленная праца, хоць і трошкі нудная. Так, ну, тут усе гандлююць. Дык а дзе ж... Айш з тэлефона. Бел Эш. Окей, буду ведаць, як гэта вымаўляецца. 2 стрымы глядзіце на часова, гэта, канешне, круто. My father says we need to Бацька just кажа, get што on нам with our трэба lives. проста жыць далей, не It's that гэта так easy. лёгка. Так. Ну яны тут усе ходзяць, але нешта не працягваецца мой квест. Ну, мой. Ну так, мой. Я ж яго выконваю. Ладно, паспрабую ў іншую частку горада зайсці. Дом цікавостак. Дом цікавостак. Яго тут няма. Не. Лямпа. У лямпы зарад скончыўся. Толькі на раздачу балаў пачала. Менскіх для солодкімі рулетамі. Зразумела, чаму ты толькі на раздачу балаў пачала. А ў сэнсе я трошки не зразумела. На раздачу. Прабач, я ўжо забыла. Ці гэта... Так, я нешта забылася.
А, в риску, все, зрозуміло. Який рулет хочеш? Солодкий, відомо. Так. Ух ти! Так, а як сюди соскокнуть? Я хочу туди соскокнути, тому я бачу на їх дахах ніякі цікаві дошки лежать. Ага, мені не дають туди соскокнуть. Что ж такое? Ага, ясно. Тут не перескочить. Шкода, бо я би по гэтых дахах погуляла. Махляра ловок. А што у вас там адбывалася з баламі? І чаму аловак махляр? Я макам. Або са згушонкай. Ха-ха, крутяк. Рулет, маковый рулет. А, ставки на кейс Overwatch. А, Overwatch, як круто! Круто. Многие кажут, что гульня сапсавалася, але я все ж таки усе ж люблю Overwatch, нягледзячы на то, что распрацоўшчыкі відавочна на яго забілі. Ладно. Ці што квест? Я поважаю школу обновлення, Скайриму потрібно більше лекаря. Так, тут я вже була. І недзе ж павінна праявіць сябе забойца. Але ўсе ходзяць, як нічога ніякага, ўсё ў іх парадку. Мабыць, трэба сюды схадзіць, усю ніжнія кварталы. Ну ладно, давайте пагуляем. Пагадоў тут такія хоць якісь каляровыя плямы ў гэтым шэрым горадзе. Усё яшчэ ляжыць тут труп. Адчынялі лутбокс у Overwatch, рабіла прадказанні на балы і каналы. Ух ты! Круто! Цікавая, дарэчы, гульня. А што раскажы, што выпала? Ці выпалі якія-небудзь легендаркі, якія хацелася? Ранняя зорачка, глыбоцкая, ці рагачоўская. О, божахна. Пачынаецца. Калі што, я за глыбоцкаю. Са згушанкай. Так, давайте распачнем сварку. Ніхто не хоча нічога тут рабіць. Да што ж такое? Ладно. Чым адраць? Я за Глыбоцкую, таму што Рагачоўская піша сябе з цвёрдым знакам. У беларускай мове няма цвёрдага знаку, таму я за Глыбоцкую. Ось. О, дарэчы, адсюль я таксама скрала салодкі рулет, але яны яго так дагэтуль не аднавілі. Страх з мяне абы-які. І вось усё ніяк не праяўляе сябе. Тогда теперь я буду за яе. Добренько. Выдатна. З далучэннем да глыбоцкай згушонкі. Ні адной лейкі не выпала з 11 лутбоксаў. Ух ты, табе амаль заўсёды выпадалі легі? Я, по-моему, уже открыла 17. Ну, я не ўсе паспела забраць. І мне пакуль ніводнай легі не выпала. Круто! Пашанцавала. Так, ладно, я зараз яшчэ один раз завітаю на кірмаш, тому што мне чамусьці здаецца, што здавалася, што злачынец праявіць сябе менавіта тут. І ніхто. Ну ладно, тады сапраўды, давайте вернемся да... Толькі адна выпала на Мерсі. Ну, Мерсі гэта файна. А якая лега, дарэчы? Так, я тады перамяшуся ў свяцілішча Азуры. 4 легі, як круто!
Ладно, тогда в святилище Азуры. Вот. Шкода, конечно, что... О, Кинарет, богиня поветра, ветра и неба. Супер. І пайду тады працягваць выконваць заданні гільдыі магаў. Ось. Ну і зноў кулаки, серьезно. Вы серьезно думаете, что вы сможете меня перамагчы? Некие непужанные тут ваўки, мушу адзначыць. Нейкая ружовая спадча, які іх дадаў. Ружовая. З нядаўніх ружовая. Сольбім. Сольбім гэта... А які на па-англійску? Я просто гуляю на англійскай і магу пераклады не ведаць. Непраглядная яма. Ну і назва. Вау. Гэта гэтыя. Гэта реально яма. Ха-ха, прикольно. Гэта ж гэтыя снежныя эльфы і фалмеры, вось. Так. З китайскага івента, зразумела. Давно до іх давакі не заходзіў, адвыклі. Так, тут у нас гэтыя... Спам. Спам у нас забаронены. Таму зараз забанім. Все, выдатна. Кліматик Prohibition. Господарство у нас спам заборонены, тому ось все. Трэба неяк правіла гэта прапісаць. За спам баню адразу. І яшчэ адзін троль. Ну серьезно. Яны не паспяваюць да мяне дабегчы. Давно да іх давакін не заходзіў, адвыклі. Ну, мне здаецца, не толькі давакін можа іх перамагчы, гэтых ваўкоў. Просто літаральна любы прыгоднік ці прыгодніца, якія маюць зброю. Або карыстаюцца магіяй. Так, як тут акуратней спусціць? Ага, вось спуск. А вон яшчэ тролі пабеглі. Так, што гэта такое? Толькі не кажыце мне, што тут нідзе смок лётае. Або гэта яны ўжо нешта там узарвалі. То спамеры намагаюць тут тролі. І не кажы! Не кажы мне ты, Егоры. Спамботы спецыяльна сімваламі пішуць, каб аўтамат не выдаліў. Слухай, сапраўды, цяпер я зразумела, чаму яны так дзіўна напісалі. Так, ага, а вунь была дзе сцежка, я зразумела. Сартал. Я трошки не дайшла до той сцежкі. О, не. Давай, ляці адсюль. Я не буду з тобой біцца. Што ж, там уже ўсе сабраліся, наколькі я бачу. О, тут сапраўды такія раскопкі. Гэта яны на цмоках глядзяць, ці што? Напэўна. Куды яны? На цмоках глядзяць. Нават не запытвайся. Так, у маім радаводзе хапае чараўнікоў, і мне не жадаю аб гэтым размаўляць. Так, я ведаю, што ў зімаладзе раней было шмат маіх суродзічаў, і не не хвалюю, што цяпер усе сышлі. Пытанняў больш няма? Мы яшчэ не знаёміліся. Напэўна, яшчэ не. Брыліна Марыён, дом Талвані. За доўгія часы першая з сваёй сям'і, хто пакінуў Моравінд.
Now I'm here to Цяпер я study тут, каб вывучаць conjuration. выкліканне. Вось што That's мае what's important. значэнне. Табе тут не страшна? Why? Чаго? Because it's Таму што old гэта and full of месца dead старое, things? тут паўсюль смерць. Clearly, you've never Відавочна, spent табе any не time in даводзілася бываць у Morrowind. Моравіндзе. Моравінд таксама старое месца, дзе паўсюль смерць. Ты ведаеш што-небудзь пра Саартал? Not really. Амаль just that нічога, it's толькі very, тое, што very ён old. дуже стары. It was Здаецца, one of гэта the быў first адзін з cities першых of man in чалавечых Tamriel, гарадоў у I think. Тамрыэлі. Вау! А што табе вядома пра Анкана? I know I don't Я like the ведаю, way што he мне не looks at me. падабаецца, як ён I глядзіць на can't tell мяне. if he expects Не me магу to blow зразумець, myself ці ён up or чакае, to што я try and вымkну murder знутры, him. ці што я But he паспрабую clearly яго doesn't trust забіць. any of us. Але відавочна, што ён не давярае нікому з нас. Ладно, I'd better get going. лепш пайду. Вітанкі, And here we Толдзер. all are. Вось мы Shall we ўсе step тут. inside? Ідзём унутр. Усе? Мы ж толькі утрох. І ёсць тут дзе-небудзь эльфскія чараўнікі, якія даследуюць зоркі. О, так, мне ж Азура загадала з гэтым разабрацца. Так. Можна яшчэ? А што такога важнага ў гэтым месцы? Нас асабліва цікавіць распаўсюджанасць магічных пячатак на тутэйшых магільнях. Мы ніколі раней не сутыкаліся з чымсьці падобным. Што мы шукаем? Усё, што можа выклікаць цікавасць. Вось чаму мне так даспадобы гэтае месца. Мы не ўяўляем, што знойдзем. Калі падчас уроку хоць нехта з вас пачуў мае спробы растлумачыць небяспечнасць магіі, гэта будзе прыемным збегам акалічнасцяў. Хо-хо. Як хітра. Так, а ёсць тут дзе-небудзь эльфскія чараўнікі, якія даследуюць зоркі? Даследуюць зоркі, кажаш? Ты што? Тут не было чараўнікоў, якія цікавіліся зоркамі з таго часу, як... Ох! Чаго? А што здарылася? Што ж, гэта невялічкая пляма на рэпутацыі калегіі. Адна з мноства, на жаль. Табе лепей пайсці ў змерзлае агнень і пагутарыць з Нелакарам. Ён мусіць сам распавесці гэтую гісторыю, а я не хачу балбатаць яго за спінай. Окей, буду мець на ўвазе. Гарбаты зрабіў, ну што вы тут? Фейк Мандрейк, прыемнага піцця гарбаты, а мы тут прыйшлі даследаваць руіны разам з калегіяй. Так, ну што, можна пачынаць. Добра, калі ласка, не адыходзьце далёка ад мяне, калі будзем унутры. Там мусіць быць бяспечна, але ж асцярожнасць не перашкодзіць. Вось Берліна, а дзе астатнія? Там жа яшчэ мусіць быць той Норд, забыла, як яго забуць, і Чзарга. Ладно, напэўна, я ўжо ўнутры. Саартал, раскопкі. Мне цяжка ўверыць, што на гэтай раскопкі быў дадзены дазвол. Ага, вось он знайшоўся. Як некаторым з вас, магчыма, вядома, Саартал быў адным з першых нордскіх паселішчаў у Скайрыме, а таксама найбуйнейшым. І Чзарга знайшоўся. Пасля таго, як эльфы спустошылі... Ціха. Спустошылі яго падчас ночы слёз, і я не паспела дачытаць. Для нас гэта цікавая магчымасць даследаваць такую старажытную цывілізацыю і магію. Гэта захапляе, хіба не? Калі ласка, заставайцеся на пагатове. Гэтае месца яшчэ не цалкам агледжанае. Ёсць якія-небудзь пытанні, пакуль мы не пачалі? Ну, я ўсе пытанні пазадавала ўжо на ўваходзе. Мне больш няма пытанняў, за што мне ўзяцца. Ах так, што ж, чаму табе не дапамагчы Арнілу Гейну? Ён адзін з нашых даследчыкаў, а зараз працуе над сартаваннем знаходак. Бадай яму не за мяне дапамога ў знаходжанні чароўных артефактаў тут, у руінах. Нам патрэбны ўсе зачараваныя рэчы. Карыснасць зачаравання значэння не мае. Калі што-небудзь знойдзецца, мы агледзім гэта разам. Так, давайте подумаем, што рабіць астатнім. Берліна, даражэнькая, чаму табе не пашукаць ахоўныя чары? Усё, што прызначана не пускаць сюды прышлых. Не ўзаемадзейнічаем з імі, толькі абазначаю. Ну добра, паводзьцеся асцярожна, але не нудзіцеся. Так, яны ўсе ўжо накіраваліся на свае заданні. А я, можа, напэўна, я вазьму тады... Так... Решение будет... Ага, мне бы... Магия, иллюзия. Вот я хочу взять свечку. Вот светлые свечки.
які лунає щось шарик світла. Ось чарівне світло. Окей. Кабах видиться. Яна, конечно, займає дуже шмат магії. Я, напевно, лепш змінення. Ось світло свічка, каб яно лунало за мною. Ось, так буде зручніше. Адразу ўсё бачна. Хаця, конечно, калі б я была каджыткай, а я звычайна праходзіла за каджытак, то было бы зручней, бо я магу у любы момант уключыць начное бачанне. О, хлопцы ўжо куды зайшлі. Напэўна, хочуць адасопіцца. Толькі задумацца, мае продкі разбралі таму продкай Омунда. Столькі крыві пралілася. Ух ты, калі тут пераскочыць, то тут куфар. Круто. Я ўжо нешта знайшла, атрымліваецца. Зеле малога лічэння і золата. Ну, не так і шмат, але хоць нешта. Так, это шуфель. Свечка зникла. My ancestors destroyed the homes of Onwin's ancestors. So much Тут что? bloodshed. Костковая мука, лускаўніца. Прыемна, нейкія інгрэдыенты знайшла. Так, а дзе? А, вон там. Ясна, ўсё адно прыйдзецца туды перайсці. Яны кудысьці ідуць, спускалі. Ой, выбачце, я не бачу нейкіх прыкметак, ну, ахоўных чараў. Яны альбо не тут, альбо даўно рассеяліся. Упс, я шуфель скінула. Зарга. Жарка не знаходзіць у гэтых руінах нічога, акрамя пылу. Як думаеш, навошта мы тут? Бо так загадаў Толфтер. Ён кажа, што тут ёсць што вывучаць. Псе, файны адказ. Ладно, пайду яшчэ пагаманю з Брыньёлай. Здаецца, так яе завуць. Ага, яна мне нічога новага не скажа. А дзе Норд? Онмунд, здаецца. Ух, святло свечки знікае, адразу так цёмна становіцца. Онмунд, дзе ж ён? Не бачу яго. Можа, ён наверсе застаўся. Зараз падымуся, пашукаю. Ой. Так, напэўна, лепш абысці неяк іначай. Толькі не хапала яшчэ захраснуць. Джазарга. Чаму яны свечкамі не карыстаюцца? Так, Онмунд ужо Толфтер. Казка, заставайся на пагатове. Гэтае месца яшчэ не цалкам агледжанае. Так, што мне патрэбна было зрабіць? Знайдзі Арніла Гейна. Ён недзе ў паўночнай частцы руіны, ён скажа, што табе рабіць. Окей. У паўночнай, бо ўпэўнены, бо ён... А хаця, так, руіны такія вялікія. Не зусім паўночна ўсё, што было, што вітанкі. Арніл Гейн. Патрэбіцца вечнасць, каб усё гэта перарабіць. Толфтер даслаў мяне дапамагчы табе. Што? А, так, ты, я тебе памятаю. Будзеш дапамагаць? Файна, толькі не сапсуй маю працу. Я пакуль агледзеў толькі частку гэтай секцыі. Ты можаш пашукаць што-небудзь у памяшканнях на поўнач адсюль. Паспрабуй паводзіцца асцярожна, добра? Мы не хочам тут нічога паламаць. Адшукаць магічныя артефакты. 4 штукі. Дык што мне трэба рабіць? Проста адшукай магічныя артефакты, якія тут засталіся, каб я занесу. Куды занес? У спіс. А што табе вядома пра Анкана? Ён задаваў вельмі шмат пытанняў пра мае даследаванні. Думаю, Талмар хоча скрасці маю працу. Натуральна, нічога яму не сказаў. Тое, чым я займаюся, за дуже важнае. За дуже важнае? А ні слова аб гэтым. Ён стаіць над пустым сталом. О, вісячы мох. Ты што, чараваў гэты вісячы мох? Прабач, калі ласка.
Ну што? Я можу паказваць на нейкія артефакты. Зачараваны персцёнак. Дарэчы, гэты зачараваны персцёнак нам мне куды трапляе у вопратку. Вышае здароўе. Старажытны амулет. Так, тут спрацавала нейкая пастка, я так разумею. Але я паспела ад яе ўхіліцца, так? Дарэчы, прикольна, што ад першай асобы без гэтай свечка на яе можна прямо паглядзець. Вось яно што. Ясна. Як мне абысці? Вон там можна абысці. Што гэта быў за шум? Усё ў парадку? Не, я тут у пастцы. Можахна, гэта здарылася. Нешта актывавалася пасля майго дотыку да амулета на сцяне. Направду? Мабыць, гэты амулет ёсць чымсьці важным. Ты можаш як-небудзь ім скарыстацца? Выкарыстаць амулет Саартала, каб вызваліцца з пасткі. Ну добра, давайте паспрабую апрануць. Вопратка. Зачала. Амулет Саартала, вось. Ты бачыш гэта? Нейкі рэзананс паміж табой і сцяной. Напэўна, гэта мае дачыненне да амулета. Цікава, які эфект могуць зрабіць твае заклёны? Ох. Ага. Мне патрэбна туды стрэльнуць. Я ўжо проста не памятаю, дуже давно праходзіла. Разбурэнне. Ну, вогненная страла, допустим. Вау! Выкарыстаць амулет. Ісці за тофтером. А я ж не ўсе амулеты знайшла. Ну ладно. Магія. Вот камень изменения. Бескрылая лярва деменции. Ух ты! Я ж могу ей теперь выкликать до себе. Вау. Круто. Ого, это вельмі незвычайна і даволі цікава. Вау, я открыла некие двери. Костковая мука. Навошта гэта было запечатваць? Што гэта за месца? Ён так ідзе спакойна ідзе, хаця тут пэўна ёсць нешта, што можа яго забіць. Хаця калі ён магутны чаравік, напэўна яму няма чаго баяцца. Я не памятаю, што нас там чакае, ласка, быць напагатове. Так, а што тут? Ведаеш, што табе твае ўчынкі распачалі ланцуг падзеяний. Пры суд не вынесем, бо цябе не было магчымасці аб гэтым ведаць. Прысуд будзе вынесены тваім наступным учынкам, таксама таму, як ты расправішся з пагрозамі, што чакаюць цябе наперадзе. Гэтае папярэджанне перадаецца табе таму, што ордэн псіджыкаў верыць у цябе. Ты маг, і толькі ты маеш патэнцыял, каб папярэдзіць катастрофу. Паводзь сябе вельмі асцярожна. Ведай, што ордэн сочыць за табой. Вау. Я клянуся, я толькі што адчуў нешта вельмі дзіўнае. Што зараз здарылася? Тут праявіўся нейкі прывід ці зданне, ён размаўляў са мной. Баюся, я нічога не бачу. Можаш распавесці больш аб тым, што табе прыбачылася? Ён сказаў нешта пра пагрозу, што чакае наперадзе, і пра ордэн псіджыкаў. Ордэн псіджыкаў? Гэта дакладна? Вельмі дзіўна. Пагроза наперадзе? Ну гэта ж зусім не мае сэнсу. Псіджыкі ніяк не звязаныя з гэтымі руінамі, і прадстаўнікоў іхняга ордэну ніхто не бачыў ужо вельмі даўно. Магчыма, нам трэба заглянуць унутр гэтых трунаў. Цяпер, калі ласка, паводзь асцярожна. Хто ведае, што мы тут адшукаем? Так, што гэта за ордэн псіджыкаў? Яны былі гуртом чараўнікоў, створаным нават раней за імперыю. Вельмі магутным, вельмі скрытным. Ніхто іх не бачыў больш за 100 год. Яны зніклі разам са сваім сховішчам на выспе Артэю. Я не ўяўляю, якое дачыненне яны могуць мець да гэтага месца. Чаму ордэн псіджыкаў скандактаваўся са мной? Я не маю аніякага ўяўлення, але гэта захапляльна. Канешне, калі гэта праўда. Выспа Артэем знікла больш за 100 гадоў таму, і з таго часу ніхто іх не бачыў.
Але зараз яны раптам вырашылі скантактавацца з табой. Як жа гэта інтрыгуе? Я б успрыняў гэта з гонарам. Псіжыкі заўсёды мелі справу толькі з тымі, каго лічылі годнымі. Окей. Ну, беражы сябе. Ну, тут давалі свет. Ага, ясна. Я, напэўна, абмяжуюся атрэнахам. О, ён нянога атрэнаха выклікаў. Я не хочу пашкодзіць гэтага. Я не хочу пашкодзіць свайго настаўніка. Ладно. Уф. Хтось оборонять себя. А, и костковая мука. Так само спытается. Золото. И он куда пошел? Куда он пошел? Куда? А, все. Разумела. На нас только что напали, и он, як нічога ніякага, пайшоў далей. Ну, які смелы чараўнік. Гэта так захапляльна. Так, а што мне трэба? Ісці за Товтером. Ну, ладно. Рыхтуйся абараняць себя. Ну, я зразумела. Ідзі далей. Не адцягвай на мяне ўвагу. This is simply fascinating. Цікава, ён бы сам адчыніў гэтыя дзверы. Давай, ідзі далей. Што ты спыніўся? Чому я не могу стрелять? Дивно, чему мне перерывается заклён? Я ніколі раней не бачу нічога падобнага ў нордскіх руінах. Ты толькі паглядзі на ўсе гэтыя труны. Яны патрабуюць руплівага агляду. Мне хацелася б застацца тут на нейкі час, праверыць іх. Ты, аднак, мусіш рухацца далей, паглядзець, не знойдзецца там тое, што ўзгадваў твой прывід. Але калі гэта сапраўды небяспечна, сцеражыся. Ідзі далей, я ў хуткім часе цябе даганю. Ведацца, якая падгроза ўтрымліваецца ў Саардале. Ага, ось гэта ўсё. А я б хацела тут усё агледзець, канешне. Бо тут яшчэ ёсць неадчыненыя труны, і, пэўна, хтосьці накінецца на Товтера. Так, ну што, паглядзім, што там далей? Трэба сапраўды быць уважлівай. Калерка, урна. Бездокорный метод, зелье малого запасу сил. Изот. Зелье хуткой магии не можно взять, в принципе. Так, пастки, стерожитесь. Не сказали стерожися. Вау, стерагчися. Якое тут цікаве освітлення прямо.
Ой-ой-ой. Ага, сказала стерожись, я в вынику натрапила на пастку. Так. Ну, конечно, гэта ж квест гильдии магов, так что хутчэй за ўсё і пастку паходзіць магічна. Чому ти? Я напевно візьму ліпше охолоджальник. Смертіслав. Ох, не діва, що він такі могутний. Так, хутке лечення. Брав Смертіслав. Нельга чаровать, коли ви кричите. Зелье. Ух, треба пополнить запасы зелья. А, не, еще один остался. Это ён кричить. Драус, Смертіслав. О, бачили, до речі, бачили? Я, коли його забила, він упав, і його вочі поступово погасли. Вау, я першиню гэта бачила. Ну і ён упаў тварам да гары, і таму я змагла гэта ўбачыць. Так, ну што, трэба быць уважлівай наперад. І, напэўна, мне спатрэбіцца ўсё ж такі святло. Не, паставлю гэта на хуткае. Ага, цяпер значна лепш. А гэта яшчэ не адчынены. Не, адчынены. Трэба быць уважлівай, ці будуць там руны. Ой, велізарны камень душ. Ящичок з грошима. Рубін. Ліпська острова. Так, тут нікого нема. Стальовий кинжал ляжить. Чинить железні двери. Ну, конечно, знову стиражи, треба стерагчися пасток, сказала Імбіль, і просто взяла і відчинила куфар. Куди мені потрібно, що я шукаю довідатися, яка погроза утримується. Окей, готов тим напрямку, а тут є... Ага, хоча зовсім мені треба ось так обійти. Я сюди вийшла і... Ага, піднялася. А тут що? Що це за зала такая? Ці гэта просто тут пусто, нічого нема.
Акрамя вісяч... А, нават вісячы мог не сабраць. Я пераскочыла. А не, ёсць куфар. Выдатна. Він усяго 14 монет, але ён дазволіў мне павысіць узровень. Так, куди там я працягвала? Ага, вон туди. Працягвала свой шлях. Ага, пастка. Обойти аккуратненько. Золото я бы не кинжал. Так, ось пастка. Там были дірки, якія... А, драугры. Няхай спять. Не хочу их турбовать. Зелье могутной магии. Ага, колонны. На колоннах 2 рыбы. Зразумела. 2 рыбы. Потым птушка и змея. Змея и рыба. Ага. Я зразумела. Гэтыя колонны можна... Их можно варушить, але як мне трэба поставить? Гэты слуп можно варушить. Мабуть, патрэбна, каб яны былі аднолькавыя. Дзе ж подказки? Я уже забыла, дзе тут ёсць подказки. Мабуть, у тых драуграў, якія муслі на мяне накінуцца. Где-то действие мусит быть подсказки. Але... Мабуть, реально дозволить тем драуграм на меня напасть. И... О, зелье могутной магии. И тогда... Ага. Спокойный драугр. Ох, я отлично его перемогла. Золото. Наверное, что я взяла аметист. Не, ніяких подказок. Але ж яны недзе мусяць быць, тыя подказки. Мабыць, яны ёсць на маім амулеце. Вопратка, амулет Сартала. Ніякіх подказок на конт колон. Мабыць, просто зрабіць так, каб яны былі аднолькавыя. Вось не памятаю, як гэтая загадка вырашаецца. Боже, трэба было просто паглядзець вышэй, ну вось жа, там гэтыя падказкі адразу. Так, ну тут рыба. Так. Дарэчы, што я там взяла? Хуткае лечение. Ага. Хуткае лечение адаўляе 75 пунктаў здароўя. Изменение светлой свечки. Так, ну тут мусит быть змея. Тут птушка. И тут птушка. Птушка. А тут рыба. Ну, так, у цемры гэта, конечно, заўважыць складана. Так, ну што, хуткае захаванне і задзейнічаю вагарку.
Все, выдатна, все спрацавала. Але круто, я, конечно, пройшла мимо тих драугерів незауваженою. Ну тут певно есть драугер, видите. Пастки, пастки. Куди ж без пасток, подземельні. Гэта я так іду? Ці і тут сапраўды зямля дрыжыць? А, не, там драугры ходзяць. Вось бы да яго падкрасціся і просто са схаванасці забіць. Так, зараз ён павернецца, я паспрабую да яго падкрасціся. Давай. Ты так і будзеш тут стаяць? Ага, ось адышоў, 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 і я... Сім'я. Ой, так, нормальне лічення. Це ж моє лічення. Весело тут у вас, конечно. Так, светлосечки. Мне не хапае рук, каб павесіць усе заклёны, якімі я хачу карыстацца. Або трэба было ўсё ж таки браць каджытку, каб карыстацца начным бачаннем. Павуцінне, значит, тут недзе будуць павукі. Калі у вас ёсць арахнафобія, калі ласка, будьце напагатове. Вау, шкляны меч. А, дык ахаладжальнік выглядае як звычайна шкляны меч, я зразумела. Шкода 29, а ахаладжальніка 32. Не, ахаладжальнік, конечно ж, лепей. Зеле магии и золото. Ага, бачу там руну. Так, а як же мне продраться? А, сквозь паутину можно было... Так, а як же мне пройти мимо этой руны аккуратненько? Не, все ж таки яна спрацавала. Мабуть, пераскокнуть? Праз яе можна пераскокнуть? Не, нельга. Так, рыба. Рыба-змея. Рыба-птушка. Ага, зразумела. Що тут буде? А, ось о чому справа. Ага. І яно якраз підказує не тільки там, на тих слупах, але ще і над самими колодними, як треба. Так, калі гэта... Так, ад гэтай рухаецца тая. Гэтая рухаецца тая. Ага, значит, змея, рыба, птушка, рыба. Все, можно запускать. Выдатно. Карацей, каб вырашыць гэтую загадку, ну такую, дзе адна калона актывуе іншыя,
Вось, але кожны раз менш. Трэба спачатку высветліць, якая калона актывуе якія. Спачатку у правільнае палажэнне паставіць тую, якая актывуе ўсе астатнія, потым тую, якая актывуе дзве, ну і гэтак далей, пакуль апошняя не застанецца тая, якая іншая не чапляе, толькі сама змяняецца. Вось, і такім чынам вырашыць гэта. Так, бачу пастку. Я падумаў, што трэба ўжо дагнаць цябе. О, ну нарэшце, дзядуля. Толькі ж ты глядзі, не наступі на гэтую пастку. Урна золата. Ух ты, алхімічная лабараторыя. Правда, тут цёмна, канешне, як у пячоры, скажем так. Так, аднаўленне здароўя. Напэўна, зраблю сабе пару зелляў. Все выдатна. Зелле папоўніла. What could this place be? Што гэта можа быць за месца? Так, нічога Until next новага time. мне не скажа. Малайчына, дзядуля, ты актываваў пастку. Ну, што я скажу? Так, усё ж таки не хапае святла. О, зеле лячэння, выдатна, тое, што мне патрэбна. Ух ты! Вау! Якая штука! Well now, Ну і Would you ну, вы look at толькі that? паглядзіце на гэта. I never imagined. Ніколі не ўяўляў, што мы знойдзем нешта падобнае. Чаму яно Why is схавана this так глыбока buried ўнутры so Саартала? far in Sarthorn? Be prepared to defend yourself. Хтось Take абраць care. сябе. Даведацца, как пагроза. Ага, яшчэ заданне не абнаўлялася. Так, ну што ж, тут багата пахавання, то бок на нас хутчэй за ўсё потым накінуцца драўку. Did you hear А something? вон, нават ужо гатовая. Юрик Волкс. Нішто не дапамагае. Працягваю займаць яго абсталку. Што ён спрабуе там зрабіць. Ладно. Лячэнне. А, я хоць адкінула трошки. Ага, ён яго аслабіў, і я змагла яго перамагчыць. Адчуваю себе каментатаркай. Гэта я не адзін бачу, верно? Гэта папросту штосьці непаўторнае. What could this place Што be? гэта за штука? Я не уяўляю, гэта дзівосна, папросту дзівосна. Ахімаг неадкладна павінен даведацца аб гэтым. Яму трэба ўбачыць гэта на свае вочы. He needs to see this for himself. I don't dare Я не leave this насмелюся unattended. пакінуць гэтую рэч без нагляду. Можаш вярнуцца ў калею і распавесці Сава Суарану аб нашай знаходцы. Калі ласка, паспяшайся. Окей. Адсюль жа ёсць кароткі выхад, я спадзяюся, таму што мы прайшлі даволі вялікі шлях. Так, звычайна са скарымаўскіх рунаў там ёсць кароткія выхады, толькі я хачу спачатку агледзецца. Што яшчэ ёсць? Чэрап троля. Ну, канешне, якая ж пячора без чэрапа троля? Гэта што? Вірулентная атрута шаленства. Ух ты! Я меньше камень душ. Посох Юрика Голдерсона. Вы несете зашмат грузу. А что за посох? Ладно, зараз погляджу посох. Зброя. Посох Юрика. Цель атрымоўвае 25 пунктаў урону і 2 больш урону магіі. Ну, не только мне гэта было патрэбна, так что... Так, стоп. А у меня тут есть зброя.
Железная стрела, гэта ў мяне стралялі хутчэй за ўсё. Оркская страда, сталёвая булава высушвання. Я ж не змагла яе. Ну что ж, я поскидывала лишнее и смогу теперь взять посох. Где... Так, посох. Где ж он? Где посох? Згубила посох. Prepared to defend yourself. Чому я його не бачу? Страждає нотика. Сталева булава высушивания. Все, взять посох был только один шанец. Выкинувший его уже не верен, что? Так. Ось не бачу посох, это зник. Стрелы выкинула, ось булаву выкинула, яку не змогла розчарувати. А посох як випарився. Да що ж це таке? Магія. Слухай, це правда магія. Риск. Згодна. Ну, нема посоха. А може його не викинула? Ні, викинула. Нема посоха. Цікаво. Ну ладно, значить, мені він уже і потрібний. Ну что ж, тогда выходим. Хочу тут поглядеть на эту штуку. А, я на неё не реагую. Класс. С рунами там некая такая. Так. Господи, еще тут уже никаких пасток не будет. Ага, я вышла ось до некой печоры натуральной. Куфар. Куфар так книга заклёнов поднять зомби. Ой, смарагд. Книга заклёнов. Файно. Вау. Серед папороті. Видите, як знайшла нібито папороть кветку. А, справді я знайшла папороть кветку. Новое слово моци. Слово моци вивчено. Лёд і ледяная форма. Класно. У меня, по-моему, еще душ смоков больше, чем слово выучила. То вот я могу их... Вось крики. Ледяная форма. И у меня так, у меня 5 душев. Тому я могу выучить. Ну, у меня ж 5 душ. Я душу. И... Калі паспрабаваць. Ага, яно замарожвае. Ух ты, якія крышталі. Так, трэба падрабязней пра яго пачытаць. Крыкі. Ледзяная форма. Ваш дом умуровае ворага ў ледзяную глыбу. Вау, як крута. Класна, ну патроху вучуся быць смоканароджанай. Что, выходим? Сортал раскопки. Это откуда вышло? Это мне теперь треба соскокивать. Темно. Тут, конечно, темно. Только каджи там тут зручно. А яны все еще там корпаются. Мои однокурсники. Не бачно нікого. Мабуть, уже вернулися у колегію. Ну что, и нам час прийшов вернуться в колегію. Ух, свежее паветра. Магчыма, нават занадта свежа, улічваючы, што мы так моцна на поўдні. На поўначы, выбачаюся. Капуста, моя капуста. Стол. Вось што тут стол стаіць. Калі нешта цяжка вынесці з руін, каб можна было там пакласці і вернуцца потым.
Так, ну что, где там коллеги? Мы же совсем неподалеку от Зимоулада, так что можно и пехотой вернуться. Свежка, конечно, зараз вельмі недоречно надо мной лютая. Ось якраз, коли я про гэта сказала, яна якраз і знікла. Так, вон, святилище Азури, пригажа стікає. Хто уже хоче на мене нападати? А, троль. До речі, я зараз хочу поспробувати на їм свій крик. Ух ти! Мені сподобалося. Так, теперь можно уже магию лечения поставить. Так, я зараз поднимаюся у гору, а мне ж лепш спускаться, хутчэй за все. Хотя, ось я иду в напрамку Зимоулад. Ну ладно, спускаться, ну, в сенсі, спуститься можна заўсёды, а ось подняться... Ага, хтосьці тут напал на козу. Значит, нигде неподалеку мусить быть Эльзяна Чаровник, где тырчаў лядяж. Сказы несчастные. Ага, ну тут, видать, перевал, и входим до Зимоулада. Так, вельмі зручна, што якраз побач з калеяй ёсць гэтыя раскопкі. І адразу выходзім уже да дамоў. Зручна. Яйкі. Не, няма яйка. Я хотела яйка скрасці. Што ж, приемно. З аднаго боку такі сумны гарадок, усяго некалькі дамоў, але з іншага боку ён ж такі утульны, такі адасоблены. Ну што, напэўна, я вярнуся ў калі. А, дарэчы, мне ж Азура загадала... Ось, яна ж мне загадала у кагосьці там спытаць. Мяне накіравалі у... Куды мяне накіравалі? У карчму тут нейкую. Трэба зараз знайсці. Ваш закон, ты заважыш мяне. Вось, у змёрзлы агмень. Падысці, каб кагосьці там знайсці. Чараўнікі не дазваляюць там заходзіць у калею. Кажуць, што там небяспечна. Конечно, там небяспечна. Калі ты не хочаш прынесці мне новую бутэльку, можаш ісці далей. Так, а хто мне патрэбны? Чорная зорка. З Нела Карам. Окей. А, мне патрэбны эльф. Сапраўды, я ж уже і забыла. Эльф. Нелакар, віталочки. Мої дні у калегі давно минулим, але я обираю заставатися недалёка ад яе. Мы з Дагором прыйшлі да ўзаемапаразумення. Ён мне не перашкаджае, я сачу за тым, каб мои эксперыменты не разбрылі ў карчму. Ты з калегі? Не, багіня, ўжо шмат год, не. Я пакідаў Зімоулад на нейкі час, а потым вярнуўся і застаўся тут, у карчме. Навошта ты бежыць у карчме? Я працягваю рабіць даследаванні, каб было чым займацца. У Зімоуладзе застаюцца дзеля таго, каб быць бліжэй да былых калегаў. Што ў тебе ёсць на продаж? Глядзі. Аднаўленне... О, можа яму вопытку прадаць? Мантыя навічка разбрыння, бо яна ж мне не патрэбная. Так... Срэбны персцёнак. Ладно, срэбная караля са смарагдом. Ну ладно, потым вернуся да цябе. Кнігі. Ух, колькі мне ўсяго тут. Розныя, камені душ. Ага, яго цікавіць толькі камені душ. Ладно. А кнігі? О, колькі кнігаў заклёнаў. Я шукаю эльфскага чараўніка, які даследуе зоркі.
Кто прислал тебе? Was it the Коллеги, college? Ярл? The Jarl? Мы ж погодились, что We на гэты agreed there кон would be больше no не more будзе questions. пытанняў. Мне заслала святарка Азуры. You're working with the Ты Daedra? працуєш на Дейдра? Ага, Right. распавядзі Now мне tell me яшчэ the пра one about the аргінарскую Argonian служанку maid and the ірлівага lusty барона. Ладно. Слухай, я могу A заплаціць. few coins for my Крыху soul. грошай за маю душу. If only you Калі understood б the тебе толькі irony. было зразумела гэта What do you іронія. know about Што ты soul хочаш ведаць аб каменях душ? Каменях душ, чаму ты пытаешся? That's what caused Гэта all тое, the што trouble. выклікала ўсе беды. Soul Камені gems are душ used in enchanting, выкарыстоўваюцца пры зачараванні, break але потым afterwards. яны распадаюцца, Except акрамя аднаго. Azura's Зоркі Азуры, star, артефакта a Дейдра, Daedric які дазваляе artifact that праходзіць праз allows сябе any number любой of колькасці souls to душ. pass through it. Some of us Некаторыя wanted з to нас find жадалі out how. даведацца, якім I was чынам. working under Malin Я тады Varen працаваў then. пад If кіраўніцтвам only we Маліна knew what Варена. was really Калі б мы planning. толькі ведалі, што ён планаваў. Давай, што зрабіў Малін? Malin wanted to Малін alter жадаў the star. змяніць зорку. Ён He was паміраў, dying, хвароба. Ён diseased. думаў, што зможа He thought he захаваць could сваю store his душу own ўнутры, soul inside, стаць become неўміручым. immortal. Душу. It drove him Гэта mad. прымусіла яго Students зварыць, і started вучні dying. пачалі паміраць. Eventually, the Урэшце-рэшт, college exiled калегія him. выгнала He яго. took a few Ён loyal узяў disciples некалькі to верных Ilinalta's вучняў з сабой deep у and глыбіню vanished. Іналіты і... Look, I don't care Слухай, who мне asked не you to цікавіць, find хто the запытаўся star. цябе аб зорцы, Don't але take не it back аддавай to яе Азуры. Azura. Дейдра The злыя, Daedra гэта are за іх evil. Малін They're the страціў reason розум. Malin went insane. О. Як Дейдра адабралі ў Маліна розум? Azura is Азура no незвычайная ordinary Дейдра. Daedra. Яна She кіруе commands an цэлым entire царствам у realm забыцці. inside of oblivion. Чым больш Малін The more працаваў з Malin зоркай, worked on the тым star, глыбей яна the more пранікала she ў was яго. able to damn him. It started Пачыналася slowly гэта at first. павольна. Малін Malin бачыў would see рэчы, якіх things that насамрэч weren't не there. было. Потым Then ён he would пачаў yell at крычаць навучныя students over засловы, words they якіх hadn't яны said. ніколі не вымаўлялі. Then one day А I інойчы я walked in знайшоў and пакой, і Malin had Малін забіў killed a вучаніцу, і ў student. жахлівым And in a падліве horrific натхнення moment of пачаў inspiration, выкарыстоўваць he яе started душу ў using сваім her soul for даследаванні. his work. Здаецца, Малін заслужыў гэта. The college would agree. Калегія пагадзіцца з But you табой, have але any ты idea how можаш many уявіць, innocent колькі lives невінных were cut жыццяў short, абарвалася, just so каб Azura Азура could магла have revenge. адпомсціць. We're Для nothing to Дейдра the мы Daedra. нішто, пешкі, якіх Pawns можна to move рухаць around, туды-сюды, praise and караць punish as якім they заўгодна see fit. чынам. А як працуе зорка Азуры? I mentioned Я how ўжо the казаў, star што is a зорка soul гэта gem. камень душ, які Only it ніколі не never gets распадаецца. depleted. Есть There's одно another правило, rule the artifact якому follows. следуе артефакт. You can only store white souls У ім in можна the заховаць star, толькі belonging белыя to the душы, што lesser належаць да creatures. меншых істот. Azura's Магія magic Азуры won't не allow дазваляе black чорным souls to душам enter it. пранікаць у яго. As a mortal, Малін Malin's смяротны, і soul яго was душа black, была чорнай. so part of Таму ў his сваёй work was працы breaking ён past спрабаваў Azura's паламаць rules. правілы Азуры. He was Ён быў close блізкі да before. гэтага, калі Well, аб гэтым я I ўжо already told you. распавядаў. Ага, вось і чым Until справа. next time. І які ж зручны камень? Гэта як адмычка. О, посох чарадзейнай улады? Ладно, не буду красці. Словы маці клана Агнісі не перакладзена пакуль што. Вау, колькі ў яго кніжак. Тактыка заводных атрадаў. Клас! Ужо ўсё паперакладзенае. Так, і напэўна мы гэта чыталі. Мяжа заваёва. О, дарэчы, пра мяжу. Можа, пра мяжу якраз і варта прачытаць, бо мы якраз, я ў адным з папярэдніх стрымаў якраз такі мела справы з гэтымі са спрадвечнымі жыхарамі мяжы. Мяжа заваёва і замірэнне грамадская гісторыя серадзіла, выдавецтва універсітэта Гвільяма, 3 эра, 344 год. Гісторыкі часта выяўляюць засяленне Тамрэйля людзьмі як прасталінейны працэс, што адбываўся ў выніку вайсковых паходаў скайрымскіх нордаў. Насамрэч, чалавечыя расы жылі ў розных кутках Тамрэйля яшчэ да заснавання Скайрыма. Гэтак званыя нідыйскія народы ўключалі протасерадыльцаў, продкаў брэтонцаў, абарыгенаў Молатапада і, магчыма, ўжо вымерлае людское насельніцтва Моравінда. Кажучы проста, норды таксама ёсць прадстаўнікамі нідыйскіх народаў, толькі ім не ўдалося знайсці варыянт мірнага суіснавання з эльфамі, якія прыбылі ў Тамрэйль раней за іх. Канешне, Ізграмор не быў першым перасяленцам, чалавекам у Скайрыме. Насамрэч, уцікаючы ад грамадзянскай вайны на Атморы, як кажа песня вяртання, Ізграмор проста следаваў традыцыю уцёкаў з Атморы. Тамрэйль служыў бяспечнай гаванню для атмаранцаў задоўга да прыбыцця Ізграмора.
Незадаволеныя дысідэнты, паўстанцы, беззямельныя, малодшыя сыны ўсе здзяйснялі цяжкія падарожжы ў новы свет Тамрыэля. Новыя археалагічныя знаходкі адносяць першачалавечыя паселішчы ў Малтападзе, высокай скале і серадзіне да мерытычнай эры 800-тысячны год, то бок за стагоддзя да Ісхрамора. Нават прымаючы тое, што 12 норскіх каралёў да Харальда былі сапраўднымі гістарычнымі постацямі. Нідыйскія народы былі меншасцю на землях эльфаў, і іх не было выбару, акрамя як жыць у міры са старэйшай расы. У высокай скале Малтападзе, серадзіле і мажліва ў Маравындзе яны гэтак і жылі, пакрысе расцвітаючы, займаючы новыя землі ў апошнія стагоддзі мерытычнай эры. Толькі ў Скайрыме суіснаванне не атрымалася, і пра гэта падрабязна апавядаюць песні вяртання. Магчыма, будучы блізка да Атморы, продкі нордаў мелі дастаткова ўпэўненасці ў сабе, каб не падпарадковацца ўладзе скайрымскіх эльфаў. Нордскія хронікі кажуць, што у часы караля Харальда, першага ў гісторыі нордскага ўдара, першая эра 113-221 год. Ух ты, амаль 100 гадоў пражыў. Атмаранскія найміты вярнуліся на радзіму. Пасля ўсталявання ў Скайрыме каралеўства з цэнтральнай уладай, так ці так, схема была створаная. У Скайрыме людзі прасоўваліся з дапамогай вайсковай сілы, новыя паселішчы з'яўляліся на мяжы лініі фронту, і раздзяленне паміж землямі эльфаў і людзей было даволі выразным. Але за межамі гэтай зоны канфлікту іншыя нідыйскія народы працягвалі суіснаваць з эльфскімі. Калі норскія войскі першай імперыі ўвайшлі ў высокую скалу і серадзіл, яны знайшлі брэтонцаў і продкаў серадзільцаў, якія даўно жылі там сярод эльфаў. Канешне, нордам спачатку цяжка было адрозніць эльфаў і брэтонцаў, дзве расы, якія ўжо даволі шчыльна перапляліся. Прыбыццё норскіх войскаў парушыла раўнавагу паміж нідыйскімі народамі і эльфамі. Хоць нордскае перабыванне ў высокай скале і серадзіле было даволі кароткім, менш за 200 год, вынік быў рашучым. З тых часоў улада ў гэтых рэгіёнах перайшла ад эльфаў да людзей. Мяне заўсёды так засмучаюць гэтыя падзеі ў фэнтэзі, калі улада ад чараўніцкіх рас пераходзіць людзям. Ну, я хочу высокае фэнтэзі, дзе як бы людзей або зусім няма, або людзі не маюць такі вялікі ўплыў. Ну, прынамсі, не выцісняюць іншыя расы. Ну ладно, працягваем. Вяртаемся ў калегію. Нібыта дамоў вяртаюся, бо заўсёды у кожным сваім праходжанні я звычайна у першую чаргу я іду ў форт Амол, каб забраць адтуль заклён часовага лука, а потым іду ў калегію Зімаўлада. Зрабі ласку, не турбуй архімага. Чаго ад мяне тут чакаюць? Ніякіх чаканняў няма. Калегія — гэта месца, дзе можна вольна вучыцца і практыкавацца ў чарах. О, як прыемна. Мы толькі спадзяемся, што ў першую чаргу ты падзеліся ўсімі сваімі вынаходкамі з чальцамі калегіі. Такім чынам мы ўсе займеем. Эльфы з брэтонцамі сыр рабілі. Сыр? А чаму сыр? Гэта нейкі жарт, які не зразумела. Дзе я магу вывучыць новы закон? Ну, гэта залежыць ад таго, што ты шукаеш. Фаральда можа навучыць актыўным разбурэнні, прапанаваць навучанне гэтай школе магіі. Фінес — адзін з найлепшых зачаравальнікаў у Скайрыме. Ён дапаможа з заклёнамі гэтай школы. Вы гітофідзеры не мусіце падманваць. Ён выбітны майстар змянення, адзін з найбуйнейшых у Тамрыэлі. Ён заўсёды гатовы падзяліцца. Калі зможаш шукаць яго і прымусіць сканцэнтравацца, Дэрвіс можа даць табе багата ведаў аб чарах ілюзій. Нарэшце ёсць Калет. З ёй можа быць цяжкавата, але яна вельмі дасведчана ў чарах аднаўлення. Файна? Зусім пазнаёмы. Сырадзіл, я зразумела. Сирадзіл, ён не сырадзіл. То ты ўжо сырадзел. Сырароб мусіць быць. Ну, магчыма. Але ён усё ж такі сирадзел. Так, мне цяпер трэба знайсці паразмаўляць з архімагам. Мне, конечно, сказалі яго не турбаваць, але выбачце.
It's lies. All of it. Хлусня, все, I это don't мне care все what одно, she что я told тебе you. сказала. It's Это все all хлусня. lies. Кім? Я зовсім не розумію, аб чим ти кажеш. No. Ні, Well, ну then значить, she вона hasn't ще до gotten тебе to не you добралась. yet, Але but she добереться, а will. ти не повіриш ні в Don't you одному believe a йому word її of слову. it. Что за проблема у тебя с Фрадли? My Моя problem with проблема. her. Это у нее со мной She's the one who has a проблема. problem with me. She's Я threatened наважаю by мені me, by my погрози. skill as a Про wizard, мої by навики my чарівниці, elegance and posture, мою by my витонченість і superior good стайність, мій чудовний But знішній she's вигляд. not going to Але get вона the не better дасть of мені me. ради. Oh, О, no. ні, я I не дозволю won't let мені it get to допечені me one колечки. bit. That's Вона what таки she's хитрий житає. She's trying to Вона хоче undermine my подарувати мою confidence, впевненість, make me примусити doubt мене myself. сумніватися у Well, собі. it won't Де це не work, I спрацює, tell you. ось що я кажу. Ну ладно, All right then. ну ладно тоді. Ну добре, я тоді зараз справоздачуся Архімагу і, напевно, на сьогодні I think буде the все. college is due for a Рекукалієм change in час зміни лідерства. О, смелые заявы. Ах, моє любимое место. Як я люблю гэтыя пакоі. І свечкі лётаюць, і столькі ўсяго расце, просто цуд. Вітаю з What you learn тобой. here will То, last что you a ты вывучишь, lifetime. что застанется с Several тобой of на your целое talents. життя. На некалькі, калі маєш талент. Як круто сказано. You are relatively Ти з new адносна here, новых are асоб you тут not? хіба ні? Я I не have заўважыў noticed цябе, you, але but мы we have яшчэ not не... spoken. Я заўважыў цябе, але мы яшчэ не размаўлялі. Не, пан. Sir, Пан, як how старомодно. quaint. I am Я Savos Сава Aren, Сарен, Archmage архімаг of the калегії College of Зімаулада. Winterhold. I am Я quite заохочую content to see даследовання і nearly any вивчення aspect амаль of усіх magic накірунків explored магії у гэтым and месцы. investigated here. But I Але я do не not дозволяю and ніяких will not дослідаў approve ці of any экспериментаў, што research or несуць experiments намерную that шкоду cause іншым purposeful чальцам harm to your fellow калегіі. members of the college. Гэта Are we зразумела? clear? А. Окей. Вау. Колькі. Мне хацелася б даведацца больш аб гісторыі I've калегіі. seen documents Я dating бачу back to the нотаткі, late які Second адносіліся Era. да позняй другой Beyond that, эры. it's hard to Ці say. існавала яна раней, цяжка Events сказаць. in the last Баюся, several здарэнні hundred апошніх years некалькіх resulted сотень in a гадоў significant прывялі да loss страты of our значнай history, часткі I'm нашай afraid. гісторыі. А што гэтакага здарылася за апошняе стагоддзе? The Great Вялікі абвал, Collapse, як гэта as it цяпер has come to be называюць. known. An Велізарная unfortunate прыродная natural катастрофа, disaster that якая ravaged the абрынулася на area. гэтую The мясцовасць. college fared Калегія far better than пашанцавала the city значна of больш за Winterhold, горад Зімаулад, but it але was і not яна left пацярпела. untouched. Што выклікала вялікі абвал? No one is sure of the Ніхто, cause. напэўна, не ведае. Some believe Хтось the верыць, што eruption гэта of было Red адцягнутае Mountain had наступства far-reaching вывяржэння Чырвонай гары, consequences that were якое only праявілася felt тут years праз later. шмат гадоў. I know there Ведаю, are што ёсць і some тыя, who хто blame the абвінавачвае college, калегію, кажучы, said што that мы we нясем за were гэта responsible. адказнасць. I Запэўніваю assure цябе, you, this гэта is not няпраўда. the case. А распавядзіце мне аб вялікім абвале. The sea of ghosts Мора practically зданняў came практычна alive. ажыла. No one was Ніхто expecting гэтага it. не чакаў. Monstrous Страшэнныя waves хвалі battered the залівалі shore for бераг на weeks on працягу end. тыдняў. Winterhold Зімаулад was быў ancient and старажытным і weathered, зношаным, but але it ён не couldn't здолеў withstand the вытрываць sea's лютасць fury. мора. Entire Цэлыя гарадскія districts of the раёны city былі were lost страчаныя за overnight. адзіную ноч. The waves З цягам часу receded in хвалі time, аслабелі, але but the пашкоджанні damage былі was непапраўнымі. irreversible. Большасць Most жыхароў residents of Зімаулада Winterhold пакінула abandoned тое, what што was left of the засталося ад city. горада. The college Калегія survived, перажыла катаклізм. and so І вось here мы we тут. remain. Так, вам даводзілася сустракацца з ордэнам псіджыкаў? Асабіста? Не, не мне. Адзін з псіджыкаў даваў парады архімагу, калі я быў тут усяго толькі вучнем. Але гэта было вельмі даўно, яшчэ да таго, як усе чальцы ордэну былі адкліканыя на выспу Артэем і зніклі. Вау. Так, мне трэба паразмаўляць з вамі аб Сартале. Калі ласка, толькі не кажы мне, што яшчэ адзін вучань падпаліў сябе. Мне і так хапае клопатаў. Мы знайшлі нейкую сферу. Толстер хоча, каб вы на яе паглядзелі. Разумею, спадзяюся, Толстер запрапануе болей дакладнае тлумачэнне. Дзякуй за тое, што ты даводзіш да мяне гэтую інфармацыю. Толстер звычайна даглядае, паколькі ён відавочна заняты, я павінен сам паглядзець на гэтую знаходку, напэўна, займацца даследаваннем прывядзецца табе. Зайдзі да ўрага ў Арканеум, запытайся, ці ведае ён аб чымсьці, што нагадвае нашу сферу. І добра спрацавала. Наступным разам, калі давядзецца абглядаць нордскія руіны, магчыма, гэта табе дапаможа. Посах чароўнага святла. Дарэчы, сапраўды, дарэчы. Так...
Урах Грошуп. О, таксама адно з моих любимых месцаў у гэтай калегі. Хто такі псіджыкі вялікі, якісь сакрэт. Клас. Эх, які файныя пакоі. Адначайна стануць маімі. Ну ладно, гэта будзе пазней. Добренька, ладно, я цяпер зайду ў Арканеум. Гэта бібліятэка мясцовая. Вось, яна таксама вельмі... Вось ці, я шукала цябе. Ух ты. Только хотела попередить, что Анкана распытывает про тебя. Напевно, так само тебя шукаю. Навошта Анкана шукать? Я не певна. Просто, ну, думаю, что кажешь ему. Добре? Нейкія проблемы? Не-не. Ну, принамсі, я так не думаю. Скажу па сакрэце, аб ім ходзяць розныя чуткі, што гэтая пасада дарацца, якую ён займае, толькі цягненне ўвагі, нагода, што я насамрэч ён шпіёнік для Талмара, перадаючы ім інфармацыю. Я не магу сказаць, ці праўда гэта. Але ж мінка падазронасці ніколі не прынясе шкоды, верна? Дзякуй за папярэджанне. На здароўе. Окей. Так, вось, Арканеум. Класс. Таксама адно з моих любимых месцаў у Скайрыме. Ну, увогуле, я абажаю калегію. Вось, боже, наколькі тут кніжак, колькі кніжак. Я не магу, гэта просто... Просто мара. Так, ну што? Ой, ён таксама ўжо тут фініс. І вон Урах Грошуп. Што мне прапануюць? Так, шукаючы кнігі. Перабаўляць з Урагам. Пакуль Долфдзера няма, Мірабалервін просіць мяне пашукаць інфармацыю аб аб'екце, які мы знайшлі ў Сарталі. Урах Грошуп у Арканам можа дапамагчы. Ну так, гэта вось такое файнае... Таксама тут даюць квесты на пошук кніжак і таксама, ну, занятак, які мне спадобаюцца. Я не хачу бачыць кепскае стаўленне да гэтых кніг, зразумела? Ты ў Арканеме, дзе я ўсім кірую. Лічу, што гэта мой асабісты план забыцця. Ой, класна апісаў. Калі пачнеш тут рабіць беспарадкі, мае злыя трынахі раздзяруць цябе на кавалкі. Дык што, табе патрэбна дапамога? Так. Мне трэба даведацца больш аб тым, што мы знайшлі ў Сарталі. Гэтая бібліятэка ўражвае. Мот чараўніка вызначаецца тым, што ён ведае. Я спрабую захоўваць столькі ведаў, колькі ўвогуле магчыма. Мы збіраем гэтыя кнігі з другой эры. З часам кнігі дадаваліся і знікалі, але большая частка заўсёды на месцы. Клас. Ты дуже сур'ёзна ставішся да сваёй працы. Натуральна, калі б не гэтак, большасць з гэтых кніг ужо пераўтварылася ў прах або сышла на нішто яшчэ на пачатку трэцяй эры. Чараўнікам бесперапынна трэба нагадваць аб асцярожнасці ў выходжанні з навуковымі кнігамі. Так, ну што, мне трэба даведацца больш аб тым, што мы знайшлі ў Сарталі. Я ведаю, чаго табе трэба. Навіны хутка разыходзяцца, наторкнулася на нейкую вялікую таямніцу, а? Ну, можаш нават не запытвацца. Не, у мяне нічога да цябе няма. Дакладней кажучы, больш няма. У цябе няма нічога, што магло б дапамагчы? Я сказаў, больш няма. Ортан скраў некалькі кніг, калі ўцёгу да крэпасці смерці бляск, каб далучыцца да гэтых заклінальнікаў. Захацеў зрабіць ім паднашэнне. Здаецца, адзін з тых томаў можа ўтрымліваць патрэбную інфармацыю, калі ён табе патрэбны. Ідзі паразмаўляў з Ортанам. Круто. Чаму гэтыя чараўнікі сышлі ў крэпасць смерці бляск? Назовем гэта несупадзеннем меркаванняў з калегіі. Іх цікавілі даследаванні, якія выходзілі за рамкі дазволенага ў калегіі, таму іх пераканалі сысці. Няўжо нікога не турбуе, што Ортан скраў маёмасць калегіі? Не да той ступені, каб займацца гэтым. Архімаг Арен звычайна мяркуе, што такія рэчы павінны развязвацца самастойна. Але зараз здаецца, што развязваннем прыйдзецца займацца табе. Жадаю шчасця. А кім ёсць гэты Ортан? Ён быў навучэнцам калегіі. Не дужа паспяховым, але ён увайшоў у гурток чараўнікоў, якія яму падабаліся.
Калі яны сышлі, ён сышоў за імі. Скраў трохі прыпазаў і кніг з калегі. Напэўна, каб здабыць іхнюю прыхільнасць. Так, я магу чым-небудзь дапамагчы калегі? Калі вы гуморы для прыгод, я заўсёды шукаю таго, хто здольны здабыць каштоўныя кнігі з даволі небяспечных месцаў. Абажаю гэтыя квесты. Я не супраць прыгод. Вось і добра. Трымай, я занатаваў апошняе месца, аб якім нядаўна даведаўся. Правер яго толькі асцярожна. Насіла асобныя кнігі, фрагмент аб Артэуме. Клас. Ты шукаеш якія-небудзь асаблівыя кнігі? Насамрэч шукаю, даводзілася чуць пра Шлідора. Надзвычай магутны чараўнік з першай эры, валодаў непараўнальным разуменнем магіі. Ён замкнуўся ў лабірынтыяне і аддаў увесь свой час даследаванням і вучэнню. Напісаў больш работ, чым можна сабе ўявіць. З тых часоў яго пісанне разнеслі па ўсім Скайрыме, але тым, хто не здольны іх перакласці, няма ад іх карысці. Я з колькасці тых, хто здольны. Да мяне дашлі чуткі аб тым, што нядаўна бачылі яшчэ адну яго работу. Калі зможаш яе адшукаць, яна можа аказацца карыснай для ўсіх нас. Клас. Біся добра. Якое файнае пажаданне ад кіраўніка бібліятэкі. Так, ну ж... Ага, мяне Анкана шукае, так? Ладно, я, напэўна, пакуль не буду да яго ісці. Пакінем яго на наступны стрым. А зараз я захаваюся і, напэўна, гэта будзе... На гэтым мы скончым. Вялікі вам дзякуй за тое, што прыйшлі да мяне на стрым. Мне было вельмі прыемна вас зноўку пабачыць і я спадзяюся, што неўзабаве яшчэ пабачымся наноў. А на сёння ўсё. Да новых сустрэч і да пабачэння.